Вітаночки, вітаю. Прогляд нешта у мяне не працуе. Угу. Вось зараз працуе. Вітаю ўсіх. Зараз будзем пачынаць. Мы сёння гуляем у Bridge Constructor Portal і увогуле гэты тыдзень і бліжэйшы тыдзень мы будзем гуляць па рулетцы. Гэта значыць, што мы будзем справа зверху круціцца спіс, так? Гэта спіс гульні, за які вы галасуеце. Кожны дзень мы будзем абіраць гульню на наступны дзень. Абіраць мы будзем А12 па Польшчы. І вітаночки, вітаю Регана, вітаю Тенчик. А12 па Польшчы мы будзем абіраць гульню на наступны дзень. І абіраць мы будзем па рулетцы, то бок мы будзем круціць рулетку і на якую гульню трапіць, тую мы будзем гуляць на наступны дзень. Такім чынам ёсць зараз магчымасць у кожнай гульні са спіса перамагчы. І ў той жа момант, калі мы будзем круціць рулетку, мы будзем яшчэ і выкідваць адну гульню з нашага спіса закінутых гулень. Спіс гэта можна паглядзець праз каманду низ. Яна зараз там низ альбо хвост, таксама такі варыянт. Напрыклад, зараз на вылет у нас Dota 2, Lucky Tower Ultimate, Shadowrun Dragonfall, Stray і Mass Effect за героя. Гэта у нас вось 5 гулень, якія наступныя вылецяць, калі нічога не зменіцца ў спісе. Вось. Такі прыкладны расклад. Далей. Што мы яшчэ можам? І адзінае выключэнне у нас будзе пятніца, як звычайна застаецца на галасаванне топ-1. То бок, гэта вось 2 пятніцы у нас такія будуць. Дакладна 2 тыдні, гэта прыблізна насамрэч. Я не ўпэўнены, што гэта будзе дакладна 2 тыдні, можа быць менш, можа быць больш. Менш, калі ў мяне грошыкі скончацца раптоўна на, можа, дарагія гульні, якія панавыпадаюць. Але, падаецца, па спісу я, ўсё нормальна, я пераправяў учора спіс. Вось, падаецца, нічога такога звыш няма. Ось, занадта дарагога. Можа быць і нават больш, калі у нас будзе, ўсё добра будзе ісці, можа быць, нават і 3-й тыдзень зробім. Ён яшчэ пад пытаннічкам. Вось. А зараз Bridge Constructor Portal, хто не знаёмы з такімі гульнямі, гэта гульні, у якіх можна будаваць, што пажадае. Ты павінен правесці машынку злева направа, толькі звычайна гэта проста пабудуй мост удалы. У нас, у нашым выпадку, гэта Portal варыянт, то бок нам прыйдзецца яшчэ і будаваць так, каб яно пралятала скрозь парталы нешта рабіць. Давай, ляцім. Так. Дык вы хочаце атрымаць пасаду галоўнага прыбіральшчыка ў ініцыятыве лабараторыі Aperture Science пад назвай «Аўтамабільная дастаўка з перашкодамі». А ці ёсць іншыя вакансіі? Так, ёсць інспектор высокаінтэлектуальнай печы для спальвання. Вы прыняты. Але... Добра. Гэтаму самому задаем яшчэ пытанне, тое ж самае нам задаюць пад назвай «Аўтамабільная дастаўка з перашкодамі». А ёсць іншая вакансія? Інспектор высокаінтэлектуальнай печы для спальвання. Добра, выбар у нас не той, каб шмат ёсць. Пакуль не зусім пачаў, я ў выходныя гуляла ў Death Stranding 2. Памятаеш, мы сачылі за малюнкамі на сцяне ў пакоі Сэма? Пры першым візіце не Магеллан, а на Магеллан Тармен піша Сэму паведамленне, што гэта. Блін, то бок з-за таго, што я паведамленне гэта не чытаў, ад таго, што на стрыме гуляў, я не ведаю, што гэта. І што гэта? Проста я спачатку не ведаў, што гэта такое, разбіраўся ў працэсе. І гэта спалучэнне, проста што я калі іх усе выканаў, нічога ж не адбылося. Я ж не альбо я зрабіў іх. Я не памятаю. Сувязі. Ага, зразумеў. А што калі іх сабраць усе? Я проста, падаецца, сабраў усе. Я не памятаю, дарэчы. Я не ўпэўнены. Колькі ты падлучыў. Так, я проста не адразу гэта зразумеў, але я па кантэксту проста зразумеў. Добра, для навукі, дзеля навукі. Так трымаць, нам падабаюцца вашыя прынцыпы, пакуль яны супадаюць з нашымі. Просто мы так як разглядалі. Мінусы гульні на стрыме ёсць. Тыпу, усе нататкі не прачытаць. На стрыме дакладна чытаць нататкі такое сабе.
Ну, я не ведаю, прям усе, увесь кодекс там, альбо паведамленняў, які закідваюць. Ну, як бы просто не робіш звычайна гэта. Таму, вядома, штосьці магло прапусціцца. Згодна з правіламі я павінен правесці сумоўе. Яно складаецца ўсяго з аднаго пытання. Вы гатова? Пачакайце, а што за пытанне? Пытанне, чакайце, гэта вы намагаецеся быць смешным? У такім выпадку, вось смешнае пытанне для вас. У нагрэтым паветры цела падае хутчэй? Паспробуйце даведацца і адправце мне адказ у выглядзе дымовага сігналу. Што? Ага. Зразумеў. Дзеля навукі. Гатовы? Так. Добра, цяпер скажыце, што вы будзеце рабіць, калі жыццё дасць вам лімоны? Прымушу забраць лімон назад. А у вас няма сваякоў з прозвішчам Джонсон? Менавіта такі галоўны перабіральшчык нам патрэбен. А цяпер хутчэй на сваё працоўнае месца зрабіць усё, каб мы гарантаваліся вамі. Добра. Не, пра звязванне ён сказаў. Ну, тыпу, вось Бока у пачатку другой часткі казаў. Просто я тады здзівіўся таму, што гэта ў першай частцы было. Оказывается, што ў заплечніку таксама можна прывязаць. Пачакай-ка, што значыць у заплечніку таксама можна прывязаць? Не налягайце надта моцна на чытанне часопісаў пра будаўніцтва, нам пара займацца навукай. Дайце-ка момант, мне падаецца гульня нешта заглоснае. Не? Не, падаецца нармальна. Правілы даследчага цэнтра патрабуюць, каб усе стажоры прайшлі праверку кваліфікацыі. Не хвалюйцеся, мы бяспечна будзем утрымліваць вашу заработную плату на працягу выпрабавальнага тэрміну. Не хвалююся, добра. Першая серыя тэставых камер праверыць вашыя здольнасці будаўніцтва і дэдукцыі. Гатовы зарабіць свой залаты капелюш галоўнага прыбіральшчыка? Галоўны прыбіральшчык мы. Цудоўна. Першы мост. Вітаем! З вяртаннем вас у даследчы камп'ютарызаваны цэнтр лабараторыі Aperture Science. Згодна з унутранымі правіламі, Кайфы. кандыдаты павінны прайсці гэтую серыю тэстаў для тэставання серыі тэстаў. Аднак, перш чым пачаць, памятайце, што гэта можа прывесці да сур'ёзных траўм. Тое ачмурена гучыць на месцы Гладас, я скажу, гэта і ў першай часе адчувалася, і вось тут. Можна зняць заплечнік і выкарыстаць корд, каб замацаваць груз. Сур'ёзна? Блін, я бы гэта рабіў проста кожны раз. Даследчы цэнтр з гонарам паведамляе, што ў выпадку вашай гібелі на працоўным месцы мы апавясцім вашу сям'ю, не вылічваючы ніякіх сродкаў з вашай заработнай платы. Ваша першая задача – пабудаваць мост, каб тэставая машына змагла дабрацца да выхаду з тэставай камеры. Спачатку трэба прыбраць тыя нікчэмныя рэшткі, якія не прыбраў ваш папярэднік, і я не маю на ўвазе ягоную сям'ю. Так. Ну. Памылка ў перакладзе. Яно кажа, два разы націсніце правую кнопку мышы, але 2 разы левую кнопку мышы трэба націснуць на кампанент. Выдатна. Вашыя здольнасці да знішчэння без ваганняў уражваюць. Цяпер мы пачнём новае будаўніцтва. Вітаю, чпатайты, вітаночкі. Абарачальныя дошкі Aperture Science. Добра. Пум. Так. Так. Не, так. Ось так. Оп. Я не ведаю. Нормально? Пум. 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 Каб Правильно? па мосту маглі ездзіць машыны, яго трэба перарабіць у дарогу. На шчасце, кожную з абарачальных дошак даследчага цэнтра Aperture Science можна ў любы час ператварыць у дарогу і назад. Ага, ось так. Ось так дорога ствараецца. Цяпер
давайте праверым гэты мост. Няхай па яму праедзе машына. Ну, ідеальненько. Колонну. О. Это типу сутнасць у тым, што калі мы можам адправіць калону і... Ага. І гэта можа як поўная. Давайте вось на поўную дастаўку. Так. Вось давайте на усе тэставыя машыны, то бок на калоны будзем адпраўляць. Вітаю, Прубай, вітанчыкі. Вітаем у тэставай камеры нумар 2. Часам для пераадольвання перашкод патрэбна будзе будаваць масты ўверх ці ўніз. Гэта дарога ідзе ўверх, але яна не падыходзіць для машын. Паспрабуйце яе перамясціць замест таго, каб знішчаць. Добра, зараз. Пум-пум. А чаму я націскаю? А чаму ты... А, 2 разы націснуць і потым атрымліваць. Ну. Вось. Вось так. Оп. Выдатна. Цяпер пабудуйце пад ім апору. Прерываецца інтэрстрым. У мяне на маім баку паказвае, што нарм, але гэта ўсё недакладна. Так, опора. Раз. Опора, 2. Шикоўна. Ваш першы мост гатовы. Цяпер пабудуйце рампу, каб можна было з'ехаць. Лепей кажыце. Лепей я буду ведаць пра праблемы, каб мне можна было іх выпраўляць. Дайце гэты момант у мяне зараз разрадзіцца. Лепей мне ведаць, бо мала лі. Я тады хаця бы, калі не ведаеш пра праблему, то ты не можаш яе вырашыць. Ну, вось. Хаця бы, калі ёсць уяўленне, то ўжо штосьці. Оп. Угу. Рампу я так прапаную. Ладно, давайте. Гэта меню, цудоўна. Дзякуй вялікі. Ну што, паехалі? Што гэта? А, вяровачкі. Добра, давайте паглядзім. Уй! Даляціць, не даляціць? Даляцеў. Блін, і націснуў. Блін, а можна назад? Ладно, потом может быть. Заўважце, што машына не можа дабрацца да месца прызначэння. Для гэтай задачы тэставая камера абсталявана квантавым тунэлем Aperture Science, таксама вядомым як партал. Партал адкрыецца праз 3, 2, 1. Машына можа заехаць з аднаго боку партала і імгненна выехаць з іншага з такой жа хуткасцю. Ваш імклівы поспех даказвае, што нават ёлупень можа пабудаваць мост, пакуль нашыя самыя дасведчаныя кіроўцы спрабуюць асвоіць складаную фізіку парталаў. Дзякуй вялікі. Так. Выдатна. Наступны тэст мае абмежаванне. Будаўніцтва апор пад мостам забаронена. Аднак мы можам выкарыстоўваць пункты мацавання над мостам, каб падвесіць яго на універсальных суперкабелях Aperture Science. Універсальныя суперкабелі складаюцца з туга скручаных душавых фіранак і могуць расцягвацца на вялікую дыстанцыю. Добра, падцягваем. Тыц. Пакуль усё проста. Это супер проста гульня. Цяпер адпраўце машыну да партала. Не хвалюйцеся. Гэтыя міжпрасторавыя брамы цалкам бяспечны для тэхнічнага персаналу. Угу.
Абсолютно безпечно. Мені навіть сумніву нема. Уі! Зверніть увагу. Каб оборонить тестовую аппаратуру. Кіровцам забороняється докранатися до смертно небезпечної вадкості на подлозі камери. Коли ви не дасте ради, фотографія вашого супрацовника буде промацована до анкети загинулого кіровця. Дякую, великий Гладус. Так. А тут что робить? Так, это не веревочкой мне пойдут. Есть. Ось так. І ось так. А я не обмежований, так, у грошах покуль. Добре, тоді робимо ось так. І ось гэтай перакладзіны зробім, бачите, які класічны мост у нас атрымаўся прыгожанькі, а? Оп. Оп. А, там можна было вероўкамі просто, можа быць, усё вырашыць. Ну ладно, ўжо позна, я зрабіў класічны круты мост. А, не, я яго не зрабіў зараз, чат. Я вельмі важная дэталь забыў. Штосьці, па чаму яны ехаць будуць. Упс. Так, а што? Так, так, так і так. Давайте автоколонну. Ну, цудоўна працую. Колькі нас кіроўцаў засталося столькі, колькі патрэбна. Мне падаецца. Яны бясконцы. Хтосьці яшчэ... Здесьці хтосьці прыйдзе яшчэ працаваць яшчэ. Можна не клапаціцца наконт гэтага. О, прыгажусь такая. Могуць існаваць адначасова. Ага, ага. Адзін з іх вядзе да смяротнага лазернага поля. Ён зроблены чырвоным, каб паменшыць рызыку выпадковага кантакту. Я адсочваю ўзмоцненае сэрцабіцце і скурную гальванічную рэакцыю. Відавочна, гэта адбываецца з-за таго, што вы не можаце вызначыць партал, які прывядзе машыну ў смяротную пастку. Каб кампенсаваць адсутнасць у вас здольнасцяў да варажбы, мы зменім спектр асвятлення парталаў. Давайте. З гэтага моманту звязаныя парталы заўсёды будуць мець аднолькавы колер. Добра, дзякуй. Мне па сутнасці патрэбна па логіцы, так, мне патрэбна вось сюды трапіць і вось сюды трапіць. То бок я павінен прыехаць у блакітны партал, выскачыць тут, скокнуць у чырвоны і з чырвонага вылецець далей. Вось прыкладна так. Усё проста. Будуем масток. Які будзе трымацца на двух веровачках. Яны на сферанах скрушаныя ніткі. Так. Ён партал ці поле? Гэта я не ведаю зараз пра якія, пра што ты. Вітаю, мегапазерскі. Так, і далей нам патрэбна яшчэ рампа, з якой я жадаю, каб яны ляцелі. Таму мы накіруем вось прыкладна так. Вось так. Гэта мой разлік, я не ўпэўнены, што гэта правільна, але паглядзім. Паехалі. Уі! Амаль. Ну, неблага было бы карацей. Па-па-па-па-пам. Можа быць, трошкі яшчэ вышэй зрабіць. Давайте вось так зраблю рамку.
Поехали. Уй. Уй. Ау. Так, чогось не хапаю. Я могу... А тут ага, опор аніяких нема. Як яны ж калі ляцяць, яны ж будуць хутчэй за ўсё рухацца, так? Можа быць мне... Ну, давайте, гэта трошки тупо, мне падае, ну, на мой погляд. Але я зраблю так, каб яны прям ехалі. Можа быць, яны паскарацца будуць. Адзін партал увядзе да смертнага лазернага поля, ён зроблены чырвоным. Угу. Ну зразумеў, так, там дакладней не было. Ды. Ды, божухна. Так. Можа быць, мне варта будзе зрабіць, зараз паглядзім. Вярочкамі. Падмацаваць гэта ўсё. Паглядзім зараз, як гэта будзе выглядаць. Можа быць, проста варта, типу, вертыкальную нейкую рамку зрабіць. Уй. О, глядзіце. Прям у трубу туды. Так, карацей, калі яны ляцяць, яны паскараюцца менш, чым калі яны едуць. Не пытайце, як гэта працуе. Это варта запомніць. Паляцелі. Ну, якая файная прыгажосць. У гэтай тэставай камеры пункты мацавання знаходзяцца толькі ў пачатку і ў канцы дарогі. У такіх выпадках мост патрабуе дугавых апор, размешчаных у выглядзе трыкутніка. Угу. Я ўжо такое рабіў. У якасці прыкладаў мы пабудавалі два масты. Вам проста трэба скапіяваць іх канструкцыю ў астатніх месцах. Оверлорд 2 отправляется 900, дякую, Эріки. Так, яшчэ раз, яны адным колерам пазначаны, вылетае сюды, адправляецца сюды, тут едзе і прыязджае сюды. Добра, нічога складанага. Мы такія ўжо канструкцыі, мы майстар такіх канструкцый, мы самі каго хочаш навучым ім. Так, так, так. Опанькі. Опанькі. Глядзіце, глядзіце, якая прыгажосць. Не забыть толькі саму гэта палатно гэтае моста зрабіць. Бум. Ёсць. Зноў. Абавязкова вось гэтае умацаванне, якое будзе трымаць усю канструкцыю насамрэч. Бо асноўны націск будзе прыходзіцца якраз таки на яе, на знешнюю частку, калі хтосьці будзе знаходзіцца на мостку. Цудоўна. Едь. Уй. Блин, не паспяваю сачыць. У чымсьці падвох пакуль проста спрошчана. Па ідэе, яны ўсе гэтыя машынкі, яны павінны важыць больш. Ну, звычайна ў такіх гульнях у цябе самая асноўная складанасць гэта не ў тым, каб пабудаваць канструкцыю, а ў тым, каб яна вытрымала тое, што па ёй едзе. Пакуль складанасцяў няма. Звярніце ўвагу на зачыненыя дзверы перад выхадам. Окей. Так, бачу. Каб яны адчыніліся, хаця б адна машына павінна націснуць суперкнопку Aperture Science. Добра. Машын могуць
могуць перасякацца, калі ёсць некалькі пар парталаў. Але не панікуйце, бо вы можаце адцягнуць увагу кіроўцаў. Каб ураўнаваць магчымасці ўсіх кандыдатаў, бо яны адрозніваюцца па здольнасцях, даследчы цэнтр абавязаны даваць кандыдатам, асабліва вам, карысныя парады. Для гэтай тэставай камеры парада будзе Мне падабаецца наступнай. гэта, асабліва вам. Пабудуйце шап выхады. Усё элементарна. На LAB адпраўляецца 1000, дзякую вялікі. Так, добра, глядзім. Выязджаюць яны адсюль. Мне патрэбна націснуць вось на гэтую кнопку, каб адчыніўся выхад. Так. Не, прыбярыся. Добра. Калі я праеду прама... Мне, можа, варта сапраўды праехаць вось па прямой? А як ён тады... Так, это уже пацікавей будзе. Глядзім. Мне, па ідэі, патрэбна проста трапіць на гэтую кнопачку, так? То я магу, па ідэі, праігнараваць гэтыя два парталы, альбо, наадварот, імі скарыстацца. Два варыянты, як я магу імі скарыстацца. І гэта я зраблю па-шалёнаму. Я зраблю... Давайте зараз прямо адправім машынку, я пагляджу проста, як яна едзе. Я скарыстаюся па-шалёнаму. Так, мне падабаецца, што я бачу. Я будем так і будем рабіць. Глядзіце карацей. Замест таго, каб рабіць нейкія там прыкалдэсы, типу, о, калі ласачка, так, замацаваць тут не атрымаецца, тут віроўку падвесім. Вось так, вось так. І гэта самае. І мы зробім так, каб проляталі адна над адной. Вось так мы зробім. Глядзім. Атрымаўся гэты кавалак ці не? Упс. Там трошки менш чалавечкаў даехала, чым у пачатку пачало. Та-да-дам. Так. А тут у нас... А як мені їх сполучить? Ось так. Наприклад. Не дотягується. Добре. Поспробуємо ось так. Упс. Щось пішло не так. Давайте ось так поспробуємо. Криху вишей. Трошки менше доїхала. Але машинка їде. Уй, добре. У принципі, гэта амаль тое, што мне патрэбна. Я зраблю трошки ось так. Я яшчэ раз, я просто не жадаю, каб там зрызала чалавека, калі яны падаюць. Упс. Не одне место, дык у другім. Давайте вось так, неяк, ніжэй. Просто больш кароткую зраблю. Упс, мінус чалавечкі. Так, усё, нормально. Ну, мінус чалавечкі, ладно. Тут цудоўна едзе, тут тое ж самае паўтарым зараз. Такі ж прикалдэс. Упс, хтосьці ў кіслаце. Так, добра, добра. Тады мы зробім вось так. Вось так і вось так. І мы зробім вось так. Я зраблю умацаваны мост. Зноў, класічны, самы просты ў канструкцыі, патрабуе менш за ўсё. Я адзінае палатно забыў. Там так-то няма па чаму ехаць. Упс. Вельмі трывалая канструкцыя, вельмі простая, ідэальная, падыходзіць для большасці мясцовасцяў, не патрэбна убіваць нейкія складаныя сваі, якія складаныя самі па сабе, просто бярош і, карацей, лупіш такія масты. Плюп. Менш чалавечкаў даехала.
Я витримаю зараз падіння ГТ. О, бачите, я напружуся як, а? Это з-за того, что... Это з-за того, що у яго нема подпорки ось тут, ось, додаткової. І ми можемо створити йому нейкою додаткове умацування. Па-па-пам. У нас не просто бачите, размеркаванне ідзе не па дуге, а вось так. Типу, ну вось гэта з таго, што рухаецца вось тут вось палатно, то узнікае як бы дадатковая праблема. Давайте калону зробім. І паглядзім, як гэта атрымаецца. Просто мне падаецца, з калонай ён не вытрымае. Ну, потому што занадта шмат машын і занадта ціск вялікі будзе. Так, не, вытрымлівае, пакуль вытрымлівае. Так, напружанне высокае, амаль ламаецца. На мяжы, ледь-ледь. Цудоўна, вытрымаў усё. А што з чалавечкамі, не ведаю, 10 з 10, неймаверна, ідэальны результат, не ведаю нічога пра чалавечка. Усё для навукі. Памятайце, што машына захоўвае хуткасць падчас праезду праз партал. Як бачыце, тут патрэбна высокая хуткасць, каб пераадолець сцяну пасярэдзіне. Даследчы цэнтр нагадвае, што ўся машына павінна дабрацца да выхаду. Толькі такім чынам можна атрымаць станоўчую ацэнку ў тэсце. Каб даведацца пра іншыя важныя тэставыя практыкі, азнаёмцеся з бібліятэкай найлепшых практык, якая цяпер вам даступна. Што за бібліятэка найлепшых практык? Трохугольнікі. Выкарыстоўвайце трохугольнікі, гэта зробіць вашу канструкцыю больш трывалымі. Добра, ведаем. Так. Апорныя пункты. Больш пунктаў апоры, добра. Аб'ядноўвайце розныя метады будаўніцтва. Добра. Угу. Не ўсе аркі эфектыўныя, добра. Падчас перанакіравання энергасфер, добра. Што яшчэ? Гайданне мастоў. Я неяк не абмежаваны ў грошах, мне падаецца. Чалавечкі былі звольнены за парушэнне тэхнікаў бяспекі, вось. Во, разбіраецца чалавек. Ці можна з герояў чацвёртай тыпоніі і Занзара перакінуць дайсы на Нокс? Добра, добра, зараз паглядзім. Давай мы зараз зробім прямо. Таму што у нас галасаванне у нас яшчэ праз гадзінку, але зараз усё будзем прыводзіць. Ось, ну, наконт пераноса. У пераносе, ведаеце, якая справа, тое, што чалавек, ну, чым праблема пераноса? Калі гэта адзіны чалавек, які галасаваў за гэтую гульню, то не такая вялікая праблема. Але калі некалькі людзей галасавала, то гэта быццам бы проста гульню назад адкідвае для чалавека, які за яе ўжо галасаваў. То бок, ну, вось. Пакуль яшчэ гэта у нас на канале не стала праблемай, але я ўпэўнены, што тыпу раней ці пазней проста ніякіх будзе правіла ніякіх пераносаў. Просто кажу, што яно будзе накладна. Пераносы гэта не зусім як не зусім здаровая для гэтай сістэмы штука. Больш як бы мінусаў, чым плюсаў. Так. Занзара. Зараз я знайду, дзе. Пераношу.
да, тут треба змяніць. Так. Занзара перанёс, далей. Героя 4. Так. Ёсць. І Депонія. Пум-пум-пум. Что я не бачу Депонію. Пум-пум-пум. Де она? Де Депонія? А, ось вона. Так. І Депонія пайшла. Зараз. Амаль пайшла. Ёсць. Усё. Готово. Так. Просто по камандзе маё можна не зарыентавацца, што ты не адзін для нейкай гульні. Так, але я кажу, пераносы гэта не, ну, тыпу, гэта, я кажу, выключныя штукі. Тыпу, гэта выключныя штукі. Гэта выключэнне, гэта не разлічваю, што гэта... Калі я гэта буду дадаваць, то гэта будзе дакладна дадавацца ў апошні момант, ну, калі для вас доступ давацца. Таму ён зараз... Я бы адзінае, што для сябе бы гэта зарабіў зручней, але я нават не вельмі жадаю для сябе зручней рабіць, таму што гэта мне нагадванне, што яно не павінна быць так. Ну, тыпу, гэта вельмі парушае ўвогуле дух, скажем так, галасавання гэтага. Ось, я разумею, што у вас ёсць такое жаданне, але яно агулам сістэму зробіць горш. З герою 4 перакінулі зараз момант, я не абнаўляў вам спіс. З герою 4 перакінулі. Па ідэі перакінулі. Зараз яшчэ раз іду. Іду да Прупая. І я не бачу... Так, не бачу героя 4 больше. Ну вось, типу, ну, праблемы таго, што пераносяцца пункты. Ну вось. Ну, карацей, перанос пунктаў гэта не вельмі тое, што хацелася б увогуле дадаваць у сістэму. Ну вось, пакуль дазваляю, пакуль толькі яно вось так вось будзе разрывамі і... Не, гэта не ўсе балы, я толькі Прубая бала перанёс. Просто што зараз на героях стала менш. Ну вось, я кажу, мінус таго, што пераносіцца. Вось, так. Назад я уже не верну, я уже не ведаю, якія героі былі. Ну, тыпу, ўсё, это ў адзін бок штука працуе. Я не ведаю, якая з гэтых штук, з гэтых галасаванняў была на героях. Это у мяне, я змяняю літаральна запіс герояў на Nox. Ну, ось такая штука. Канешне, можна зрабіць больш складаную сістэму, якая ўсе гэта вылічвае, усе пераносы, але я не жадаю ўвогуле ў гэтай ісці. Не. Я ж лепей пазбегну просто поўнасцю пераносу. Не, Прубай, да цябе ніякіх пытанняў. Так. Вышыні падзення машыны на мост як мага ніжэй. Добра. Ну, па сутнасці такія важныя штукі, але мы будзем разбірацца гэта эксперыментальна. Дзякуй вялікі, Прубай, за 1000 на герою 4. Добра. Я думаю, мне просто патрэбна на рампа. І... Вось так паспрабуем.
Давайте поглядзім, куды ён даедзе. Уй. Ну, прыгожа. Ну і ўсё, і гатова. Вы паглядзіце. Аўтакалона, паехалі. Там вельмі устойлівая канструкцыя, як вы бачыце. Упс. Упс. Ау. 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 Трошки умацуем. Упс, упс. Ой, не то, не то, не то, не то. Для вялікай колькасці машын гэта не працуе. Конструкцыя. Давайте трошки больше, может быть, просто рампу хотелось бы подаўжэй зрабіць, так? Давайте яшчэ вось тут яна ўмацаванні, тады яна будзе менш годзіцца. А чаму яны неяк... Упс, упс. Неяк раней яно лепей ездзіла. Упс. Ну, мы можем... Давайте, можа, тады... А што я магу зрабіць? Я просто... Яна так цудоўна спрацавала першы раз, прям з першага разу, што я такі... Давайте тады просто месца прызямлення зробім лепей. Вось так зробім. Вось так зробім. І гэта будзе просто наша пляцоўка для прызямлення. Зараз пачакаць, каб паведамленні прыбяру свае, яны перакаджаюць. Оп. Вось гэты момант мяне цікавіць. У прынцыпе. Ау, ау, ау. Штосьці пайшло не так. Я не упэўнены, што. Гэта канструкцыя неустойлівая. Давайте... Я магу неяк уперці канструкцыю ў сцену, мне цікава. Вось так. Вось так зробім, вось так зробім. Яна павінна размеркаваць, я просто жадаю, каб частка энергіі сышла ў сцяну. Вось так. Гэта спрацуе ці не? Просто інакш яна упіраецца ўсё вось у гэтыя два поршні. Ну, бачыце, ўсё па плану, яны нармальна. Оп. Не, ў сцяну не ўходзяць. Ау, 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 ау. Зато яны адразу утилізіруюцца ў кіслату. Так, ладно. Не вытрымлівае вось гэтая платформа. Так. Мы зробім для яе трошки яшчэ дадатковую вось такую рампу. Я не упэўнены, што яны прям туды прызямляюцца, паглядзім зараз. Неяк трохі не туды яны прызямляюцца, карацей. Упс, упс. Упс, ау, ау. Добра. Добра. Мы зробім, каб удар быў менш прыходзіўся, тыпу, зверху, каб ён трошки як кампрэсар такі працаваў, вось так зробім. Не кампрэсар, а не ведаю, пружына. Глядзіце, абсолютно бяспечная дастаўка. Пум. Ну, вось цудоўна. Пум, пум. Бачыце? Бачыце, якая прыгажосць? Апошні. Ау. Упс. Амаль. Мы амаль зрабілі, што патрэбна. Вось так зробім. Гэтую штуку перанесем сюды і спалучым вось так. Зробім яе трошки менш. Паехалі.
Усё яшчэ больше, уся вага адпраўляецца вось на одну гэтую... Ау. Ау. Давайте знизим вагу на ёй. Вось так. Не, яна нічога не робіць, яна не будзе размяркоўваць ніяк энергію. Ладно. Я тут просто змяню, тому что увесь упор... По-перше, не вытрымліваюць ад удара вось гэтая канструкцыя, по-другое, уся сила кладецца літаральна на 1. А, не, пачакайце-ка, праблема моя вось тут, так? Гэта нават не праблемны, это вось гэты праблемны. Пум-пум. Давайте дадатковая вось такая размеркавалка яшчэ. Поехали. На версіі штосьці дуга працуе толькі тады, калі у цябе ёсць дзве кропкі апоры. Ну, то бок, калі ты дугу можаш зрабіць. Вось, у маім выпадку праблема не дуга, у мяне не вытрымлівае вось гэты масток. Ай-яй-яй. Во, усё як по дызайну. У мяне энергія ўся уходзіла ў одну, а на адзіную стресс перадавалася, але разваливалася яно зверху, я яшчэ не туды глядзеў. Усё по плану, усё по плану. Это абсолютно нормальная достава. Што выхад з гэтай тэставай камеры знаходзіцца амаль у версе. Каб прайсці гэты тэст за вас, кіроўцам патрэбна хуткасць і трывалы шлях. Мы верым у вас, кандыдат нумар 9723. Калі вы не з'яўляецеся кандыдатам нумар 9723, калі ласка, запоўніце форму запыту на падтрымку за 273 дні да тэставання. Добра. Так, зараз штосьці прыдумаем. Блакітненькія, нам патрэбна ў самы верх, так? То бок, па сутнасці, што мы жадаем? Мы жадаем, каб у нас быў масток, і яны даехалі вось сюды, а потым з размаху просто падалі літаральна ўніз і выляталі вось тут. То бок, спачатку будуем невялічкую штуку, можа быць рампу, таму што нам яна спатрэбіцца вось так. Якая будзе ўтрымліваць усю асноўную канструкцыю. Так, пам-пам-пам. Можа быць, нават прамы мост тут дацягнецца нармальна. Мы там можам потым зрабіць месца, з якога... Блін. Занадта далёка. Блін, я просто не жадаю яго менш рабіць, он будзе карткаваты. Альбо я вельмі складаную канструкцыю зраблю. Паспрабуем зрабіць складаную канструкцыю. Так, ідзем вось так. Ідзем вось так. Ой, не вытрымае яна. Так, як бы нам... Во, я придумал. Так. Тут не оттягивается, але там мне... Ой, будет дрэнна. Просто раблю зараз. Просто проверить, ці ўвогуле ідэя хотя бы близко працуе, ці не. Ох, будет дрэнна. Усё упирается на одну. С колонной хутчэй за ўсё не працуе. Ладно, колонну нас колонну зараз не хвалюе, правильно? Просто упирается ўсё літаральна ў одну, трэба неяк ёй дадаць жорсткасці, так. Давайте вось так і вось так яшчэ два дададзім, каб размеркаваць трохі вагу. Вось, зараз ужо... Не, ўсё роўна ўсё упираецца на один. То бок яно, па сутнасці, не дапамагло. Як бы яе знізіць? Ну ладно, не, добра, праблема пакуль не тая, якую мы павінны вырашаць. Робім платформу, на якую будзе ўсё прызямляцца. Гэта будзе дастаткова. Блин, дакладна яна зламаецца, на сам па сабе просто не вытрымлівае. Уй. Уй. І тут нам патрэбна зрабіць ім месца прызямлення, праз якія яны будуць потым праязджаць. Добра. Так, так. Так, і вось так. Пум-пум-пум. Полетели. Уи.
Пролетає. Давай, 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 родненький. Давай, родненький. Давай, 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 давай. Поехали, поехали. Ой, який гармідер тут буде, коли колона буде їхати. З колоною з одним усе просто, так? Зараз з автоколонною. Уй. Так, мост зліва витримлює, насамрэч, робить те, що нам потрібно. А ось справа по складаній. Упс. Доїжджає кожний... Ой. Ау. Ау. Не усі доїдуть сьогодні. Так, треба зробити з платформою. Проблема там, де не чакалі. Мне патрэбна з таго, што гэта яно ўверх так ідзе моцна. Вось зараз мы можам тут пабудаваць верхнюю яшчэ рампу, вось гэтую. Яна спрацуе. Так, давайте спрабуем. Можа быць, яго цалкам увогуле вышэй паставіць, каб і выгнуць яго. Зараз яна не вельмі ўдалая канструкцыя, і лепей выгнуць у іншы бок. Паглядзім. Оп, паехаў раз, паехаў два. Гэта хапае, гэта ідэальна. Гэта ідэальна. Оп, яны не настолькі доўга затрымліваюцца і паспяваюць з'язджаць да таго, як іх расплюшчыць. Цудоўна. Ёсць, ідзем далей. Што адбываецца? У гэтай камеры знаходзіцца яшчэ неправераная прылада для тэставання. Папярэднія тэсты паказалі, што кандыдатаў, якія пачынаюць нервавацца з-за павелічэння складанасці задання, можна супакоіць наступнымі гукамі. Мы адсочваем паляпшэнне вашага настрою амаль да прымальнага ўзроўню. Файна. Вам трэба ўтрымліваць звышмагутную суперкнопку, каб дзверы заставаліся адчыненымі. Добра. Тут таксама ёсць вентыляцыйная труба. Калі прылада ўключана, з яе будуць выпадаць грузавыя кубы-кампаньёны. Калі б вы былі ўважлівым, вы б ужо знайшлі рашэнне. Тым не менш. Поспехаў. Так, нам патрэбна. Гэта разбураем просто ўсё. Тут дзверы зачыненыя, іх патрэбна адчыніць кнопкай, каб адчыніць адчыніць кнопкай. Каб націснуць гэтую кнопку, патрэбна накідаць туды кубаў кампаньёнаў. Каб туды накідаць кубаў кампаньёнаў, патрэбна націснуць вось гэтую кнопку. І таму наша канструкцыя будзе спачатку мы паедзем наверх. Вось сюды, а потым будзем падымацца вось тут. Робім. Так, я, может быть, гэта подвесным нават просто на вероўках пакіну. Тыц. Гэта будзе правісаць, але ён як канструкцыя. Давайте зробім трошки больш жорсткую канструкцыю. Ой, ён там не дацягваецца. Падаецца, не дацягваецца. Так, не дацягваецца крыху. Так. Давайте тады вось такую штуку яшчэ зробім. Вось так. Вось так. Усё, арка гатовая. І гэтую арку мы яшчэ ўмацуем дротамі. Супер устойлівая штука. Супер устойлівая. Так. Перапроверим яе. Першыя наши в сэнсе тэсціруемыя. Угу. Цудоўна, тое, што патрэбна. Далей, будуем, нам патрэбны іншы мост. Іншы мост, які пойдзе вось сюды.
Добра. Пытанне ў тым, што гэты мост будзе па складанні пабудаваць з таго, што яго як арку хацелася б зрабіць вось такім вось. Вось так, каб ён быў больш устойлівым. Так. Але я магу зараз зрабіць цудоўную канструкцыю, якая будзе залежыць ад моста зверху. Просто вось такім вось чынам. Это нечаканае рашэнне. Оп. Вось такая арачка у нас будзе. Вельмі павольная, вельмі незручная, так? А што калі я рэальна іх прывяжу адзін да аднаго? Мне падаецца, гэта будзе дрэнная ідэя, але зверху настолькі ўстойлівы ён, што хацелася б гэтым скарыстацца. Давайте. Там ось вельмі неустойлівая штука, але чакайце, я магу нейкім чынам пабудаваць вось тут канструкцыю. Так, я магу арку полностью закрыць. Нават не гледзячы на тое, што яна будзе такая хіленькая, але гэта ўсё роўна арка. Вось, больш устойлівая стала. Ёсць. Ну, вы глядзіце, максімальная устойлівасць. Это можна, карацей, блин, на гада зробленае, не тое, каб... Праз 100 год будуць узгадваць гэты мост. Так. Пум-пум-пум. Зараз нам увогуле нейкія падказы далей не будзе. Так, разбураем спачатку гэтую канструкцыю, таму што нам толькі яе падманвае. Нам патрэбна... як нам патрэбна, вы глядзіце. Карацей, у нас кубы кампаньёны вось тут. Не, давайте по парадку. Каб праехаць у канцы, патрэбна адчыніць дзверы, так? Калі станецца каму ўзгадваць. Так, я ўпэўнены, што вось гэтыя чалавечкі ўсе спакойна, добра даедуць і будуць жыць доўга і шчасліва і зусім не загінуць у наступным тэставым комплексе. Дык вось. Тут у нас ёсць дзверы, якія патрэбна адчыніць. Тут, дарэчы, торцік указаны, што ў гэтым напрамку знаходзіцца. Патрэбна адчыніць вось гэтыя дзверы. Каб праехаць праз гэта, каб іх адчыніць, нам патрэбна націснуць на гэтую кнопку. Каб націснуць на гэтую кнопку, нам патрэбна выпусціць куб кампаньён. То бок, па сутнасці. Нам патрэбна, каб нашы ахвяры тэстуемыя, выбачаюся. Так, нашы тэстуемыя праехалі вось сюды. Тут мы зробім просты аркавы мост гэты. Я не ведаю, як... Я у назвах гэтых мастоў не разбіраюся. Вы бачыце, вось гэта простенькая канструкцыя, так? Яе больш чым хопіць на колькі заўгодна машын, спакойна могуць ездзіць, так? Яны праедуць тут. Тут у нас вываліцца кубік. Праблема ў тым, што куб так-то упадзе не туды, куды мы жадаем. Таму мы... А як нам яго туды падвесіць? Нам прыйдзецца будаваць цэлую канструкцыю, так? Добра, нам прыйдзецца будаваць цэлую канструкцыю. Вось так, вось так. І яшчэ вось такое умацаванне зробім. Вось так. Паглядзім, што яно атрымаецца пакуль. Мне проста хочацца паглядзець, ці прызямліцца куб кампаньён туды, куды патрэбна. Так, куб кампаньён прызямляецца туды, куды патрэбна. Далей. Зробім трохі арачку нашу маставую. Мне вышэй патрэбна. Так, а ці можна нейкую штуку прыдумаць ім? Тортик, так, ось тут указанне на тортик. 10 тут у гэтым напрамку. Мне патрэбна, каб яны праехалі вось сюды. Вось так. Праблема ў тым, што... Блин, тут прыйдзецца... Я не ведаю, як... Там проста месца не хапае. Літаральна проста месца не хапае. Давайте паспрабуем зрабіць яго па-іншаму. Спачатку знізу пойдзе, а потым пойдзе наверх. Вось так.
Я не ведаю, ці вытрымаюць яны, ці змогуць узбірацца так высока. Вось так. Просто тут я яшчэ магу кампенсаваць неяк, так? Я магу... Ой, блин, не дабудаваў. Вось так зрабіць, так? Потым вось так зрабіць. Амаль, вось так. І тут на гэтым пабудаваць цэлую арку, як бы, без праблемаў. Больш за то, я гэтую арку магу прачапіць за мост вышэй. То ўвогуле будзе цуд. Па ідэі, гэта павінна быць вельмі ўстойлівая штука. Ёсць. Цудоўна. Першы ёсць. Давайте цэлую аўтакалону. Ну, вы глядите, якая ўстойлівая штука. Тут абсолютно лёгка. Конец першай часткі. О, тортик показали на компьютеры. Так, завершыўшы першы тэставы этап, вы зарабілі права на працяг тэставанняў. Адмова ад далейшых тэставанняў правядзе да затрымкі наступнага паўгадовага этапу перапрызначэння. Ау. Віншую. Ви перасягнули усе чаканні. На жаль, патрабаванні да тэставання не стануць менш небяспечнымі, бо гэты тэст уключае ў сябе ахоўныя турэлі. Добра, ахоўныя турэлі. Калі машына трапляе ў поле зроку сістэмы навядзення, яна пазначаецца дыскваліфікаванай і прызначаецца для неадкладнага знішчэння. Цудоўна, па нам яшчэ страляць зараз будуць. Сінія лініі ў гэтай камеры – гэта дэзінтэграцыйныя бар'еры Aperture Science. Яны знішчаюць усю тэставую апаратуру, акрамя машын. Добра, то бок тэарэтычна я магу знішчыць гэтую турэль і праехаць міма яе. Мне патрэбна па дарозе знішчыць турэлі. Пачынаем з таго, што прыбіраем былыя канструкцыі, якія насамрэч проста падманкі ўсе. Мне патрэбна праехаць скрозь гэты партал, выбіць гэтую турэль і выехаць вось тут. Усё проста. Так. Спачатку зраблю гэты мосцік, таму што тут нічога такога няма. Добра. Тут ёсць. А вось тут у нас ужо паскладаней. Такая уже шчаслівая котька, зараз її чухають, вона така щаслива, ви би її бачили. Мо успокоиться десь, приляже, камеру поставлю. Так, добренько. Нагадываю, что мы на гэтым тыдні у нас марафон гулень по галасаванню, і таму мы будем кожны дзень мы будем галасаваць, мы будем вызначаць пераможцу на наступны тыдзень і вызначаць мы будем па рулетцы. Так же сама, як вызначаецца і пераможца, у нас яшчэ і ў нізе спіса гульні, за які не галасавалі больш за паўгады, яны будуць пакрыху вылятаць. Гэта ўсё мы будем рабіць о 12 па Польшчы, то бок праз 1 гадзінку. І яшчэ нюанс, гэта просто на наступны тыдзень. По-моему, на наступным тыдні пераводзяць гадзіннікі, то бок у выходныя пераводзяць гадзіннікі, калі я не памыляюся, і тады у нас час галасавання можа перасунуцца. Я яшчэ пагляджу бліжэй да канца тыдня, там перастаўлю даты ўсе паўсюль.
каб не блытацца, бо я ведаю, што гэта будзе мае 12 па Польшчы, а вось як будзе ў Беларусі, я там не памятаю наколькі, куды там што куды пераводзіцца. А, наадварот, у Беларусі не пераводзіцца, ну карацей так, тыпу, я яшчэ пагляджу на гадзіннікі. А, тут же зверху ёсць. Давайте лепей зачэпім вось за гэта. Так яно будзе значна больш устойлівае. О, так. Зараз мост пойдзе. Вось гэтая арка, яна будзе асноўную увагу ўтрымліваць. А вось гэтая штука не ведаю. Паглядзім яшчэ. Робім палатно. Паглядзім, як яно паедзе. Потым будзем вырашаць управляць нейкія хібы. Мне падаецца, трэба... Тут знішчылі, цудоўна. Ну, гэта нам залічыць, але я думаю, што калі мы будзем запускаць цэлую толпу, трэба зрабіць рампу тут, каб яно не падала просто, ну, як падала. Давайте пабудуем і адразу зраблю гэту рампу, якую я планую. Так. Вось так. І вось так. Потым. Гэта па сутнасці тая ж самая канструкцыя, толькі з рампай, каб вы разумелі. У іншым месцы. Ау, ау. Ну, амаль тая ж самая канструкцыя атрымалася. Так, ладно. Я вось так зраблю трошки. Вітаю, Шевіч, бро. А, пачакайце-ка, я адзіная памылка вось так вось патрэбна было зрабіць. Яна просто не складывалася ў арку. Нам патрэбна была арка, якраз. Вось так яна зраблю. У мяне ўчора быў дзень нараджэння, спомнілася 18 гадоў. Віншую. Вялікі ўжо зусім. Ну... Амаль по плану. А што калі я просто перезапушчу калону? Просто у іх ёсць пэўная верагоднасць і так даць рады, калі я нічога не змяняю. У які момант узнікае праблема? Ага. З-за таго, што яны занадта хутка вылятаюць. А што калі я зраблю ніжэй вось так вось? Больш роўна. Каб яны не ляцелі, а ехалі. Ау. Так, добра. Наадварот зробім вышэй. Розная канструкцыя зараз будем. Я просто не то, каб там магу кантраляваць ім зручную рампу зрабіць для прызямлення. Вось. Альбо зрабіць нейкую суперхітрую сістэму, якая выпускае одну машынку, пропускае наперад, а потым іншыя машынкі едуць па нізу. Наадварот мне патрэбна. Ну ладно, я такую штуку хрен зрабіў, у меня механікі ніякай няма. Ляцім. У прынцыпе. Упс. Ну глядзіце, яны усе амаль зрабілі тое, што мне патрэбна. Так. А за пивом пакуль не отправили. Да кто тебе зараз отправит? Тебе уже 18 годов. Кто тебе указ? Так. Яшчэ ставіш самую спробу. Чалавечкі дакладна зляцелі, гэта неабходныя ахвяры для навукі. Мы нічога не можам з гэтым зрабіць. Добра, не. Я зраблю вось просто мелкія змены ў масту, буду перасоўваць, пакуль яно не зробіць тое, што мне патрэбна. Ау. Ну, зрабіў мелкія змены. Так. А што калі я вось гэта палатном зраблю таксама? Яно нейка больш устойлівае, мне падаецца, будзе. Не нашмат.
устойлівасць прыкладна аднаго ўзроўня. Я зраблю зараз вось так і замяню вось гэтую апору на вось такую. Не. Я вось так зраблю, таксама арку. Вось так. І вось так. Спробуем. Трошки вышэй падняць яе. Ну, нешта пайшло не так. Ау. Портал калісьці раздавалі бясплатна? Можа быць, але ў мяне портал даўно ёсць набыты. Я не сачыў за яго раздачамі. Давайте яшчэ раз за гэтым мостом паглядзім, дзе канкрэтна ў яго кропка напругі. Мне падаецца за... Вось гэтая першая самая, яна больш за ўсё страдае. Яе трэба размеркаваць. Сілу накіраваць не ўніз напрамую, а трошкі, каб яна пайшла ў два розныя бакі. Ось так. Яна тады будзе больш трывалая. Бачыце? Прыгажосць якая. Усё. Так, у нас шмат турэляў. Гэта ўзровень. Шмат турэляў, якія будуць сустракаць любога, хто будзе пад'язджаць. Так, нам патрэбна ад іх пазбавіцца. Для таго, каб ад іх пазбавіцца, мы праедзем паверху. Вось тут, нейкім чынам, яшчэ не прыдумаў як. Праедзем паверху, выйдзем з гэтага парталу, заедзем да нашых сяброў турэлек. Так. І потым выйдзем праз гэты партал, вось тут, і вернемся вось так. Ці магу я неяк па-іншаму праехаць? Вось тут я праехаць не магу. Вось такі маршрут у нас не атрымаецца. Праз парталы, карацей, толькі. Тое, што я сказаў пачатку. Так, добранька. Але тут будаўніцтва у нас пачнецца знізу, як не дзіўна. Ага, і гэтая штука нам нават перашкаджаць будзе. Добра. Зразумеў. Проста у нас зараз наверсе няма ніякай апоры для моста. Так? Абсолютно ніякай. Так, вось гэтую мы раздзелім і яшчэ одну дададзім для ўстойлівасці. Каб больш трывалую арку зрабіць. Вось такая канструкцыя будзе ўнізе. І яна будзе падпоркай нам для больш высокага моста вось тут. То бок, што я зраблю? На базе вось гэтага я зраблю іх як асновы, але можа быць гэтага нам можа хапіць. Вось так. Вось так, вось так. Вось так. Блин, далёка. Гэта можа развалівацца вельмі моцна, але паглядзім. Так, так, так. І каб гэтая штука яшчэ была больш трывала, каб размеркаваць вагу. Вось так зробім. Дададзім арку зверху. Гэта будзе даваць... Не, ведаеце, гэта будзе дрэнна. Мы зробім іх вось такімі. Мы зробім вось такую пружынку, якая будзе падтрымліваць. Яна павінна даваць размяркоўваць лепей. Паглядзім. Давайте паглядзім, ці працуе ўвогуле, а то гэта... Не, ўсё ламаецца ніжняя, занадта цяжка. Ау. Ніжняя не вытрымлівае пад вагай гэтага ўсяго. Пу-пу-пум. Просто нават праверка, бачыце, нават просто трываласць самой канструкцыі, яна не вытрымлівае просто пад сваёй вагай. Так, это ўсё перабіраем тады. Этот павінна, каб было два розных моста, інакш яны не вытрымаюць. Паспрабуем тады выкручвацца зверху. Будем спадзяцца, што будуць бясплатна раздаваць. Я таксама спадзяюся. Ну, тыпу...
Портал уже такая класіка, я не ведаю. І асабіста першы портал, ён не такая вялікая гульня па памерах і ну нічога такога ўжо. Так, это ніжні нармальна трымаецца. Усё. Добра. Давайте верхні. З верхнім складана, у яго рэальна ніводнай падпоркі. Адзінае, што мне прыходзіць у галаву, ведаеце, што ў галаву прыходзіць? Крутая ідэя. У меня есть крутая ідэя, просто вы ачмураеце. Мы будуем мост, які ўпадзе. І гэта па дызайну. Ведаеце, як у World of Goo час раней можна, ну, як хто памятае, можна было будаваць. Зараз мы зробім вось такую. Типу, ты з разлікам, што гэтая хрень будзе падаць. Опанькі. Ау. Ну, амаль. Ну, амаль тое, што я жадаў. Вось гэтая частка не дадаткова яшчэ ёй. Так, не вытрымлівае ніжняя, так. Давайте ёй падмацаванне яшчэ зробім. Вось так. Гэта будзе арка ў два бакі, таму што яна потым унізе расцягваецца, то бок гэта па сутнасці штука ў два бакі працуе зараз. Оп. Не вытрымлівае ўсё роўна, ад удара не вытрымлівае. Трэба ніжэй яе пабудаваць. Не трэба так далёка і высока. Зараз проста пакрыццё моста, пакрыццё моста. Я ж магу вось... ну я ж магу вось так зрабіць. Што мне перашкаджае адразу пабудаваць проста мост? Ён проста не будзе мець добрыя замацаваныя кропкі. Вось і ўсё. Это, конечно, дрэнна скончыцца. А яны выпусцілі другую частку ў Steam? Так, пачакайце-ка. Другую частку ў Steam, дык пачакай-ка. Пра World of Goo гаворка. Так. І выпусцілі, калі шчыра, толькі калі у другую частку выпусцілі ў Steam, я толькі даведаўся, што яна выйшла. Типу, я прапусціў абсалютна выхад другой часткі. Я памятаю, як мне спадабалася першая, я шмат ёй заліпаў. Вось, я, дарэчы, не ўпэўнены, што я прайшоў, але падаецца прайшоў. Так. Гэты масток, ну такі сабе, давайте праверым. Ці можа машына па яму праехаць увогуле. Адна можа, адна дакладна можа. Гэта ўжо штосьці, гэта ўжо няблага. Тады нам застаецца... Ну, зараз, глядзіце, невялічкая праблема. Так. Я просто подумал про другую частку Portal, ты Арагана кажаш, я такі, у сэнсе, у Steam могуць не выпусціць другую частку Portal, типу, як гэта увогуле магчыма. Это першая моя думка была. Так, нам зараз патрэбна зрабіць нейкае цікавае скрыжаванне, таму што гэта будзе рампа, дакладна. Вось, якая. Так. Вось такая прыкладна канструкцыя будзе. Мы з іншага боку зробім яшчэ одну рампу. Так. Можа быць, вы трэба вышэй яе падняць. Ну добра, давайте пакуль канструкцыю вось тут зраблю. Просто канструкцыю. Это не сама рампа, а просто тое, на чым будзе трымацца конструкция вышэй. Так, ты не мост будешь, ты у нас будешь падтрымкай. Так, яно не вытрымае, так. Так? Можа быць? Ты занадта нізкая будзеш у нас, таму мы зробім яшчэ одну такую вось канструкцыю.
І ось так. Давайте паглядзім, што з гэтага атрымаецца, а там вырашым. Цудоўна. Адзін даязджае. Нягледзячы на тое, што там абсолютно абсурдная канструкцыя. Цудоўна, цудоўна, цудоўна. Далей мы робім адваротную рампу. Это нейкая суперскладаная канструкцыя. Так, ладно. Нам зараз патрэбна штука, якая будзе самім мастком. Так, вось тут. Пум, пум, пум. Яе мы умацуем таксама. Так. Яна хоць трымаецца? Трымаецца. Вось эта штука мяне напружвае, мне падаецца, шмат машын тут не праедуць. Ось так зробім. Можа быць, нават варта ад гэтага пазбавіцца, таму што мне падаецца, на яго ідзе ўвесь упор. Ось так мы зробім. Давайте паглядзім, куды паедзе і як ён паляціць. Это будзе першая прыкмета, што мы не ў рэальным свеце, а ў матрыцы. Так. Я бы вельмі здзівіўся, не пабачыўшы такія, ну, з тым такія, о, мы не выпускаем сваю гульню ў сваёй жа краме. Цудоўна, гэта прям... Нягледзячы на тое, што там гойдзецца абы што, нейкая хрень. Давайте паглядзім, ці атрымаецца у нас аўтакалону запусціць. Раз, пролятае. Першы ідзе нармальна. Другі таксама. Так, і зараз самае цікавае пачынаецца. Вось тут гэтая сістэма, яна занадта гойдаецца, і гэтыя чэлы могуць не далетаць проста з таго, што папярэднія вось так прыкладна. Ау, ау, ау. Адзін паехаў увогуле назад і на самы ўваход. Нават два. Добра, вось гэтая канструкцыя слабенькая, яна не трымаецца ні на чым. Вось так мы яе дададзім, і яна зараз павінна быць больш устойлівая. Трошкі овер-інжынірінг тут адбыўся. Ведаеце, трошкі пераінжынірыў занадта. Тут такая ось хранацень. Дезертиры. Не, яны десертиры, яны ад слова десерт, то бок тортик. Гэтае тэставанне ўключае ў сябе паветраную панель веры. Яна выкарыстоўваецца для праверкі здольнасцей кандыдата супраціўляцца жаданню разбіць тэставую машыну. Что? Это тэставанне ўключае ў сябе паветраную панель веры. Яна выкарыстоўваецца для праверкі здольнасцей кандыдата супраціўляцца жаданню разбіць тэставую машыну. У выніку 142% кандыдатаў не супраціўляюцца. Яшчэ 42 кандыдаты, якія, акрамя тэставых машын, кідаюцца яшчэ іншай апаратурай. Так, мы выязджаем вось тут і робім пш, зразумеў. Ну, па сутнасці мне патрэбна проста давесці іх пакуль што... Тут нават апоры няма ніякай. Тады. Мне патрэбна вось такая хрень. Такія вось трохкутнікі, таму што яны будуць асновай для падвескі моста. Гэта будзе падвесны мост. І можа быць нават... Блин, я не памятаю, як арка такая робіцца, типу праз цэнтр. Ну ладно, давайте пакуль не вельмі задумвацца над гэтым, давайте хаця бы адзін сегмент пабудуем, праверым яго трываласць.
Так. Про сумесный стрим у пятницу згубіў стрик. Да. Блин, ну гэта подлая хрень. Не тое, што я бы чакаў увогуле. Вітаю, на нравится танчики. Так, давайте-ка ось так. Ось так. Это у нас, па сутнасці, гэтая канструкцыя спецыяльна, ну, на чым было потым вісіць мастку. Так. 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 Таму што нам 2 кропак не хапае, нам патрэбна больш. Давайте паглядзім увогуле, як это выглядае. То бок яны, па сутнасці, вісяць, так? Вось гэты сегмент, я ў ім вельмі сумняваюся. Але давайте пабудуем яго вось так. То бок ён будзе працаваць як арка. Толькі размеркаванне, ведаеце, вось гэта штука не павінна працаваць увогуле. Давайте паспрабуем арку пабудаваць і паспадзявацца, што яно размяркуе нармальную энергію. Але мне падаецца, не тое. Так, а ну тут не дацягваецца сегмент гэта. Ой, будзе дрэнна, давайте паглядзім, яна атрымае. Ой, будзе дрэнна. Добра, глядзім, давайте глядзім. Ну... тут яму... Усё, выбачаюсь, тут патрэбна яму яшчэ платформачку падрыхтаваць, на якую ён будзе прызямляцца. Паска для гледачоў. Так, вы ж разумееце, я стрымы пачаў рабіць толькі для таго, каб пасткі для вас рабіць. Разумееце? Мае стрымы гэта пастка, асцярожна. Так. Так, і я спадзяюся, вось тут дзесьці мы зробім... Вось так. Яно можа спрацаваць, можа не спрацаваць. Я не вельмі доўга думаў над гэтым. Так, давай-ка. Пролятае. І тут. Платформа. Блин. Там... Усё ў гэтай канструкцыі. Пачакайце-ка, як яно так атрымалася, што яна не працуе? Это ж літаральна стык у стык зроблена. Да что такое? Ладно, давайте невялічкую рампу тут зробім. Прям мікро. Ось такую. Там нават не побачыць. Ож. Ось так. Ну і ўсё, павінна быць нармальна. Ну і вось так ён не ўмацоўваецца. Мне патрэбна вось так замацаваць. Вось так будзе трымацца. Стрики социальный конструктор лічбовый ланцуг. Ну, это система контролю просто людей. Уи! Ну, мне падаецца тое, што патрэбна. Так. Вось такую штуку зробім. І гэтага павінна хапіць нам для прызямлення. Уй. Вось эту хацелася б трошки выправіць, таму што калі калона паедзе, то гэта будзе жэсць. Ну, ўсё мяккае прызямленне. Давайте вось гэтую штуку выправім, таму што калона дакладна тут зламае ўсё нахрен. Яшчэ не факт, што вось гэты мост утрымаецца, перавозячы калону. Вытрымаў, вы паглядзіце. А вось гэтая штука не вытрымала. Добра, я перажываў больш за ўсё за гэты мост, ён самы жорсткі, а тут мы зараз хуценька гэта выправім усё. А што зламалася-то? Давайте паглядзім. У які момант яно пайшло не так. Вось яны улетаюць у партал, вылетаюць тут. Ну, ну вось, один неудалы удар з-за таго, што першы прыляцеў. Давайте зробім 2 сегменты. Вось так.
І я зараблю зноў вось такую хрень, спадзяючыся, што аб сцяну хаця б частка энергіі пагасіцца. Ну, выглядзіце як мягенька, як па масліцу. Амаль. Доставлено 0 з 5. По маслицу. Так, давайте поглядим, як оно зламалося. Упс. Гэта зусім не тое, што я планаваў, зусім. Ага. Добра. Зробім вось такую штуку. Ну так, яна ж не чапляецца ні за што. Яно не вытрымлівае ад удара вось сюды, так? Давайте поглядим яшчэ раз. Насамрэч нічога ў канструкцыі не змянілася, гэта дрэнна. Ну, яны з размаху карацей прызямляюцца зараз. Мне трэба змягчыць удар. Я зраблю вось такую штуку. Давайте, можа, зробім якую кішэньку, што ли, для іх спецыяльна. Я просто хацеў бы, каб яны маглі разгарнуцца, тыпу упасть і мне просто скампенсаваць удар. Яны занадта рэзка прызямляюцца на платформу, так? Калі я зраблю вось такое... Вось такое. Блин, трэба... Не. Як бы вам змягчыць? Яны просто, можа быць, занадта мякка ляцяць. Блин, яны дагэтуль больш мякка лёталі. Пу-пу-пум. Пу-пу-пум. Вось за гэтай штукі яно ламаецца, так? Але як мне зрабіць так, каб яно размеркавала энергію і не трапляла вось сюды? Давайте паспрабуем зрабіць вось такую канструкцыю. Яе мэта будзе толькі ў адным, гэта размяркоўваць трошкі энергію, але гэта неназначна размяркуе насамрэч. Я просто пагляджу, ці спрацуе гэта размеркаванне. Блин, спрацуе ли гэта размеркаванне? Не, халяве. Яно занадта рухаецца тут. Вось так зробім і вось так зробім. Вось такую хрень. Паглядзім. Это павінна часткова размеркаваць як ланцужок такі пашыраючы, ён павінен, па ідэі, размеркаваць вагу. Але не факт, што спрацуе. Амаль. Ну, амаль. Так, што я магу яшчэ дадаць? Я магу дадаць сюды, тады. Вось так. Але ён насамрэч не дапаможа, можа нагрузіць нават больш. Можа быць, варта зрабіць яшчэ адзін такі размеркавальнік, просто... Альбо у ланцужок паставіць некалькі такіх размеркавальнікаў. Оп. Разламалася частка, разламалася яшчэ, стала яшчэ... Я кажу, стала яшчэ горш. Так, ладно, давайте вось гэта. Упс. Так, можа быць, трэба зрабіць рэальна просто шмат мелкіх размеркавальнікаў. Мы зараз робім вось такое. Раз. 2. 3. Гэта, па сутнасці, у канструкцыі амаль тое ж самае, што я рабіў дагэтуль. Трошкі не тое атрымліваецца.
трошки овер-інженірінг, тобто трохи. Гэта павук свае ніткі, карацей, пад ЛСД робіць. Ведаеце, там гэта самае, як павукі плетуць розныя павуцінне пад уздзеяннем розных рэчываў. Вось прыкладна такога ўзроўня нейкая хрень. Божухна. Глядзім. Все равно, бачите, один разламаўся, другі зламаўся і трэці не атрымаў. Справа ў тым, што іх два толькі, так? Мне патрэбна не на два, у ідэале размеркаваць. Справа ў тым, што ціск ідзе не ўніз, а той, што ён засяроджваецца на гэтых двух і дастаецца толькі гэтым двум. Я магу 3 іх зрабіць, кропкі. Вось такі размеркаванне і вось такі. Блін. Што яны працуюць толькі парамі, трохкутнікамі. Ось так зробім. Ну і насамрэч вось прям так. Я зараз бахну, просто паглядзець. Таму што глобальна яно, калі мне важна, каб утрымалася вось гэтая частка. Калі яна ніжняя зараз адваліцца, то я ўжо ведаю, што з ёй рабіць. Просто узмацню ўнізе. Ну вось зараз низ зламалася, але верх вытрымлівае цудоўна. Усё, гэта спрацавала. Гэта зрабіла тое, што патрэбна. Мне проста патрэбна яшчэ адзін узровень размеркавання гэтай сілы, і ўсё будзе нармальна. А, у меня ж вяроўка ёсць. Я што, ляснуты, што ли? Я ж вяроўкамі павінна ўсё трымацца было бы. Блін, мне падаецца, я лухтой займаўся. Ну, по ідеі, на вяроўках все бы утрымалася без праблем. Я сам сабе жыццё ускладніў. Ладно, будзе як ёсць. Нешта ідзе не тое. Давайте прибираем усё. З іншага боку, з вяроўкамі яно будзе неўстойлівая структура. Так, яно з вяроўкамі будзе неўстойліва. Вось гэта размеркаванне ў пачатку добра працуе. Недаінжынірынг. Калі недастаткова гаўна і палак, трэба больш гаўна і палак. Па сутнасці так, просто што я выкарыстоўваю, я ведаю толькі некалькі прыёмаў у размеркаванні вагі і напругі, так, я не тое, каб, блін, інжынер малстоў там, альбо вось гэтае ўсё там матэрыялы разлічваць, альбо як, карацей, не інжынер там поля пабудовы малстоў нейкі, і я ведаю толькі пару прыёмаў, вось, і я імею ўсё, вось гэты два прыёмы просто паўсюль луплю, і ўсё, я як... Калі ты малаток, то паўсюль гвозді, так? Цвікі, выбачаюсь. Так, добренько. Калі я так зраблю і просто падвешу ўсё на вяроўкі, то што будзе? Яно нават трымаецца. Ладно, паглядзім. Мне падаецца, вяроўкі парвуцца проста і ўсё. Яны не вытрымаюць удара. Трэба неяк цішэй зрабіць гукі-гуні, удары гэтыя. Таму што яны каб здае які клас. Ну так, вяроўкі парваліся. Фіранкі не вытрымалі. Так. А дзе налады? Кіраванне не тое.
Не, трэба будаваць прям жорсткую канструкцыю, без варыянтаў. Давайте паспрабуем зрабіць яе вось такой. Яна трошки як лухта будзе, але значна прасцей, і я буду бачыць, дзе ў мяне пайшло, што пайшло не так. Яшчэ мне падаецца, што вось гэты сам факт, што яны прызямляюцца за размаху вось на гэтую платформу, мне падаецца праблемай. О, Рудзі стрыміць, круто. Мы, дарэчы, галасаванне у нас будзе праз 20 хвілінак. Ось. Будзем круціць рулетку. Ай-яй-яй, вы глядзіце, што адбываецца. Один доехал, два доехала. Неблага, неблага. Не. Штосьці... давайте ведаеце, што я зраблю яшчэ адваротную штуку. Я знізу умацую і пакажу вам кочку. Вы па фрэйшцы засумавалі, я ведаю. Яна якраз тут уклалася. Зараз. Гэта ўсё пабудуем. Готово. Так, зараз, дзе там? Так, будзе фрэйшка вам. Так, ёсць. І. А вось і фрэя. Дарэчы, у меня там ні аватаркі, нічога не было. Давайте усе ўправа ўніз. Няхай тут будзе сядзець. Літаральна каля мяне вось тут, нават калі я пачаў казаць, яна раптоўна паслухаць, што я там кажу. Так, пра цябе, Фрэя, кажу. Так, яшчэ ушкі ўздрыгнулі. Усё чуе. Ведаеце, у котов есть такая хрень, што з-за таго, што вельмі добры слых, яны добра арыентуюцца, і ім часта не патрэбна паварочваць галаву ў бок таго, калі, дзе адбываецца гук, каб зразумець, што там адбываецца ўвогуле. Яны проста бяруць, паварочваюць вушы і ўсё. Вы глядзіце, яно вытрымае зараз. Мне хапала для канструкцыі ў канцы ўтрымання проста жорсткасці самой рампы. Вы глядзіце, выканана. На шчасце, кіроўцы здольныя ісці да поспеху. Упс, памылачка ёсць. В экстрэмальных сітуацыях, як, напрыклад, калі машына апынулася Давайте скриншотик зроблю. Потым гульцу закіну. па-за дарогай, яе абстрэльваюць тэставай апаратурай. Так, добра. Так. А вот праз чат можна пачуць, я у мінулы раз пробудзіў. Так. Калі вы ў чаце пішаце, калі вы вельмі глосна пішаце ў чаце, то Фрэя на гэта рэагуе. Так. Добра. У гэтым пакоі мне патрэбна выбрацца вось тут, а з'яўляюся я вось тут. Мне патрэбна націснуць на кнопку ось на гэтую, каб адчыніць тут луч знаходзіцца, зразумеў. Альбо што, пачакайце-ка. Зразумеў, куб вылятае і наадварот блакуе. Мне патрэбна... А як мне зрабіць? Бачу, вось тут ёсць... Не, добра. Вось тут ёсць наадварот кнопачка. Вось калі націсну на гэтую кнопку, то тут можна будзе ураніць куб, і ён паляціць вось туды, каб збіць гэта ўсё і можа быць нам дапамагчы. Пабачым зараз. Вось, добра, але для таго, каб націснуць гэтую кнопку і ўвогуле праехаць, то бок калі мы нават з'яўляемся і машына паедзе, яна з'явіцца адсюль, паедзе вось так і ні халеры не атрымаецца. Трэба складаней. Трэба праехаць праз блакітны партал, атрымліваецца. Так, мне патрэбна альбо ў блакітны... Ёсць два варыянты, як вырашыць гэта ўзровень. Гэта вылецець тут, праехаць праз блакітны партал і даехаць да жоўтага, альбо нейкім чынам запіхнуць у жоўтыя, што складаней значна, і праехаць у гэты бок, потым з блакітнага хрен выйдзеш. Зразумеў.
Вітаю, Ліві Сортен. Вітаночки, вітаночки. Давайте наступне. Нам патрэбна рампа, так, по якой яны будуць з'язджаць. Таму падрыхтуем вось гэтую аснову для рампы. Это то, што будзе ўтрымліваць у паветры. Так, тут я не магу гэта зрабіць, так? Ну, давайте хотя бы так. І ніжэй будзе насамрэч сам мост. Не сам мост, а нават просто месца прызямлення. Вось так. По сутнасці мне просто под прамой патрэбна праехаць, правильно? Вось так. Вось так. Так. Глядзім. Высадзіўся, вельмі нагружваецца ўся сістэма. Але робіць амаль тое, што мне патрэбна. Зараз глядзім, куды купляціць. Ау. Гэта не зусім тое, што мне патрэбна. Блин, бачыце, у чым справа? А, не, пачакайце, ён націснуў. Ён зрабіў... Добра, ён перанёс куб і нішто не націскае на кнопку. Усё на месцы. Добра, гэта якраз таки тое, што мне патрэбна. Далей робім вось тут канструкцыю. На звычайны мост нам не патрэбна нейкай складанай канструкцыі для таго, каб просто перанесці праз гэтую дзюрку. А, не, спатрэбіцца трошки у два этапа просто зрабіць. Больш сегментаў моста будзе. Я вось так зраблю і вось так зраблю. Зробім яго трошечки аркай, каб ён таксама лепей размяркоўваў увагу. Так, ну і калі нам гэтага не хопіць, то мы дададзім просто зверху яшчэ вось сюды можам пачапіцца заўсёды. Тут нам хопіць звычайнага моста. Просто вось зноў некалькі сегментаў. Пум-пум-пум-пум-пум. Звычайны, самы просты, надзейны, вельмі танны ў пабудове. Гэтага павінна хапіць. І далей мы потым зробім тут рампу для прызямлення. Галасаванне было пакуль не. Яно будзе літаральна, можам гэты ўзровень зрабіць і будзем рабіць рулетку круціць. Ось. Так. Зараз зробім... Гэта аснова, гэта не сам мост будзе, але гэта аснова для нашай рампы, якая будзе на адзін узровень вышэй. І гэтая рампа будзе мець размеркаванне яшчэ ў сябе, вось такое. Хацелася б, канешне, вось так зрабіць, але яно ні халер не зробіць, мне падаецца, абсолютно будзе бессэнсоўным. Давайте вось так зробім. Можа быць, яно будзе абапірацца тут. Глядзім, што атрымаецца. Дзесьці штосьці я прадзяўбаў, гэта 100%, я ў гэтым не сумняваюся. Так, полетела. Будзе зараз знесе турель і прыбярэ шыт. Опа, бачыце, не вытрымала. Халера. Падзяліцца ўражаннямі другой Death Stranding. Так. Так жа, як і першую, ці можа ёсць адчуванне, што другая гульня трошкі спосаб хайпануць на поспеху першай. Не, гэта ў стылі... Другая вельмі ў стылі Кадзімы. Гэта просто, ну, типу, чаканні прыкладна такія былі. Яна пра іншую тэму, і таму можа не спадабацца людзям. Я лічу, што другая частка, цудоўная частка, такая же кайфовая, як і першая, яна расказвае пра іншыя рэчы, і калі камусьці, калі першая частка гэта была пра тэму адзіноцтва, то другая частка гэта пра тэму сям'і і страты. Типу, ну, тое, што наяўнасць блізкіх таксама вядзе да сумных момантаў, скажем так. Ну, то бок, тое, што блізкіх шкада губляць. Вось, такая хрень. І яны пра розныя тэмы, а з таго, што змянілася тэма, яна не проста паўтарае першую частку, яна якраз такі можа не спадабацца людзям. Ёсць такая вельмі заўважная тэма, увогуле, калі вы бачыце сіквелы гулені, тыпу, добрым сіквелам лічыцца ўсё тое ж самае, толькі больш, так?
Справа ў тым, што Death Stranding не зусім у гэтым сэнсе той же сіквел. Геймплейна гэта так. Геймплейна гэта літаральна тое ж самае, толькі больш, так? А вось эмацыйна гэта іншая гульня. Гэта іншая гульня пра іншую гісторыю. І калі хтосьці не адчувае сувязі з эмацыйнай аддачай як ад першай часткі, то гэта нармальна. Таму што гэта іншыя тэмы, і вам можа быць не настолькі падабацца гэтая тэма. Так, другую частку, першую частку Сэма не шкада. Я, шчыра, мне прасцей разумець Сэма першай часткі. Шчыра. Ну, тыпу, ён мне бліжэй, так? Другога Сэма я як бы я разумею. Гэта кранальна, і гэта прыемная гісторыя, проста што яна трошкі далей ад мяне. Вось і ўсё. Таму маё меркаванне такое, калі вельмі спадабалася першая частка, другая можа не спадабацца, але яна геймплейна, гэта будзе тое ж самае, што і першая, толькі больш сюжэтна можа быць не адчуецца па-іншаму, адчуецца можа быць горш, можа быць лепш у залежнасці ад таго, па тыпу залежыць ад чалавека. Гэта настолькі як бы інтымная як бы рэч, якая залежыць выключна ад кожнага чалавека. А у нас праблема, у нас рампа не працуе. Так, давайте зробім яе яшчэ вышэй, так? Мы зробім яе больш рэзкай, так, больш агрэсіўнай рампай. Мы зробім, каб яна падала з меншай высоты і прызямлялася адразу куды патрэбна. Калі зараз не атрымаецца, то мы просто пойдзем і будзем круціць рулетку, вось і ўсё. Вось такі план. Усё. Давай, спрацуй. Бачыце, як напружваецца гэтая штука, усё трымаецца на вось гэтым. Ведаеце, як на працы бывае такое, што тыпу адзін чалавек усё цягне. Вось зараз на вось гэтым героі трымаецца ўся гэтая рампа, і гэта не дапамагло, таму што я трошкі міма зрабіў. Добра, давайте зараз круціць рулетку. Дарэчы, учора першы кавалчык дарогі пабудала. Віншую. Знаем, казаў, што другая частка ўспрымалася як больш змрочная. Трэба ўсё роўна больш паглядзець. Шчыра, на маё меркаванне, першая частка для мяне больш змрочная. Гэта, ведаеш, вось тут мы ідзем у тэрыторыю таго, што гэта вельмі як бы індывідуальная, так? І мы хтосьці будзе... Тое ж сам было і з першай часткай. Хтосьці кажа адны рэчы, але ўсё, калі тут, ведаеш, нават не пра густаўшчыну гаворка, гэта пра тыпу больш кажа пра чалавека, чым кажа пра яго густы нейкія. То бок, штосьці, што не падабаецца, можа спадабацца іншым, і справа не ў гусце, там, тыпу, эстэтычным нейкім уражанні, а часта людзі там спрачаюцца пра тое, што як адчуваецца яна. І адчуванне, абмяркоўваць адчуванні вельмі складана, таму што людзі часта пачынаюць прымяняць, тыпу, ацэнку нейкую даваць адчуванням, але калі яны спрабуюць ацэньваць адчуванне іншага чалавека, гэта бессэнсоўна. Ну, тыпу, ты не можаш ацаніць адчуванне іншага чалавека, гэта амаль проста бескарысная праца. Ось. Так. Отправляется на Neighbors from Hell 10 тысяч. 20 тысяч. Нават. Ні халеры сабе. Зараз крутим рулеточку. Так. Я іду. Трэба было прям для гэтага тыдня. Нагадваю, увесь тыдзень мы будзем яшчэ 1000 отправляться на Neighbors from Hell. Мы увесь тыдзень будзем гуляць па рулетцы. Прям увесь тыдзень. І кожны дзень будзем галасаваць на наступны дзень і глядзець, што ў нас перамагае. Адзінае, што я бы, конечно, хацеў вярнуцца до нашага старага спіннера, таму што гэты трошкі такі, ён візуальна мне менш падабаецца, але мне для гэтага трэба бота назад перапісваць, таму што яны са старага бота, са старага спіннера нас у пэўны момант просто выгналі. Таму што зламалі яго, ну, пазбавілі той фічы, якая нам неабходна. І яшчэ 500 на Neighbors from Hell адпраўляецца. А можна было на DS2? Ну так.
Ну, чалавек не праходзіў, не гуляў, і хутчэй за ўсё спрабуе Левіторвін спрабуе пазбегнуць спойлераў. Таму гэта адна з прычын, чаму я кажу, давайте не абмяркоўваць як мінімум спойлеры нейкія. Думайце заўсёды, што мы зараз, ну нават тыя, хто ў чаце, не спойлерыце іншым іншыя гульні. Спойлерыць, абмяркоўваць можна тыя гульні, якія зараз гуляюцца. Калі яна гульня ўжо пройдзена і сюжэт на нейкі момант уже раскрыты, мы абмяркоўваем, спакойна можам абмяркоўваць гэтыя моманты, таму што я таксама не жадаю сабе спойлеры атрымліваць. Там дарогі вазочкі. Так, ну там, в прынцыпе, падобна на Bridge Construct Portal цалкам. Так, давайте я зараз вас переключаю на спиннер. Так, вось он, наш спиннер. Так, мы створым тут новое, обнулим. Далей ідзем у наш спіс галасавання. Так, ёсць. Закидываю сюды. Ёсць. Выкидываем наши каапы, потому что каапы патрабуюць падрыхтоўкі, і калі мне нагаласуюць яшчэ на гэтым тыдні на ўсе каапы, то гэта ж кабзда будзе просто. Нагадываю, але пятніца ўсё яшчэ застаецца топ-1 у нас на гэтым тыдні. І на наступным таксама. То бок ўсё яшчэ каапы, калі вы жадаеце прасоўваць каапы, яны павінны перамагчы, стаць топ-1 і перамагчы у перамагчы а 12 у чацвер. То бок яны павінны быць на першым месцы, а не ў рулетцы. Так. А дзе ўсе каапы? Дзе ўсе каапы? Я што, сляпы, што ли? Ну, у пачатку я не бачу ніякіх каапаў. Так. Тут няма. Вось Эліас по-беларуску. Далей. The Guild. Так. Далей вось Ремволт. І падаецца, гэта наш апошні быў каап. Так, это наш апошні каап. Так. Добра. Перамешваем наш спіс. Давайте ім візуальны стыль які дам. Іншы. А то мы яго здзяўбе. Давайте блакітненькі сёння будзе. Перамяшаем, каб было больш драматызму, таму што там ёсць маленькія пазіцыі, якія ледзь бачна. Вось іх туды. Ляцім. Спрабуем. Глядзім, што гуляем заўтра. Якудза Like a Dragon. Добра. У меня там захаванне ёсць, але мы пачнем спачатку. Ну, тыпу, я сам даўно не гуляў, і вы не ведаеце шмат, можа быць, хтосьці з вас не ведае гэтай гульні, гэта варта глядзець з самага пачатку, таму што калі вы уварвецеся ў цэнтр самы, яна ў мяне ёсць, я гуляў Якудза Like a Dragon, я не прайшоў, але я закапаўся ў дадатковых квестах, мне занадта весела было займацца рознай хернёй гульні замест галоўнага сюжэту. Мне было весело, реально, там мільён просто актыўнасцяў, гэта просто штосьці сваё. Добра. Мы калі што, там наколькі там пачатак сур'ёзны, там прям сур'ёзны пачатак, амаль без жартикаў. Вось, будзем яе гуляць. Так, добранька, зараз я запишу Якудза Like a Dragon у нас у спіс пераможцаў. І яшчэ, акрамя пераможцы, зараз мы будзем пераходзіць, мы вызначым, хто ў нас будзе вылятаць. І ў нас пакуль першы кандыдат гэта Dota 2. Гэта гульня, за якую не галасавалі больш за паўгады. То бок чалавек не галасаваў, ніхто не закідываў на яе. І з-за гэтага яна ў нас, мы зараз пакрыху прыбіраем старыя гульні, і часткова вось паляціць у нас яна. Так, за 600 яна перамагла. Так, добранька. Я бяру... Сёння у нас якое? 23-е. Пераможца. Ёсць. Якудза Like a Dragon запісана як пераможца. Зараз я абнаўлю вам спіс, які мы будзем праглядаць далей. Так? І пакуль візуальна пераключымся на портал, я нешта не пераключыўся візуальна. Вось. Глядзіце, зараз будзе вылетаць, так? Так. Чаго Якудза, а не Якудза? У японскай складана з націскамі. Яны не робяцца націскамі, як мы робім іх. Яны робяць даўжынёй гука. І Якудза, яна Якудза. Ну, Якудза. У два гэтых самых.
І зараз на хірагані. О, боже, я вийожуюся. Ось так воно буде на хірагані. І гэта просто 3 гукі якуза, і у іх просто няма ніякага, ну, адзінае, як ты можаш паставіць націск, гэта выцягнуць гук. І то гэта будзе неправільна. Ось. Типу, у гэтым слове няма падаўжэння і пэўнага націску, ён просто без націска. У іх па дэфолту усе словы яны маюць плоскі, яны абсолютно плоскія, то бок яны не выкарыстоўваюць, як мы, якуза, яны гэтага не робяць. Яны просто няма. Вось гэтай штукі няма, яны па-іншаму вызначаюць націск. Просто даўжынёй гука. Так, добра. Что я хотел? Есть выключение. Есть выключение, это за позыченное слово. Я одразу моя... Это самое... Ёсць толькі запазычаныя словы, у якіх ёсць націскі. Вось там націскі яны дадаюць, але яны просто імітуюць, і просто таму што яны так чуюць, і яны так прынялі гэтыя словы. Яны, ну, для іх асабіста розніцы няма, яны думаюць, што націска там няма. Ну, то бок з боку гледжання звычайнага японца там няма ніякіх націскаў. Яны думаюць, што яны просто кажуць. Не заўважаюць, як яны паўтараюць гукі рэальныя. Ну, там з ангельскай, напрыклад, з якой яшчэ мовы. Што я хацеў? Зараз трыгерну вам вылет. Пры вылеце гульні будзе з'яўляцца галасаванне за яе, каб яе пакінуць, калі вы жадаеце. Каб яна засталася ў спісе галасавання ўсё яшчэ і атрымала сабе абарону на пэўны час, яна будзе, яна, карацей, патрэбна як мінімум 3 галасы. Як мінімум 3 галасы за тое, каб яна засталася. Зараз я даўно гэта не рабіў, я толькі на падтэставанне гэта рабіў. Так, вось, ачысціць старую гульню. Вось. Пачалося, наша гульня на вылет, гэта Dota 2, яна будзе выдалена, калі вы жадаеце захаваць яе ўсё яшчэ, вы можете паспрабаваць яе, ну, вярнуць у спіс, трэба як мінімум 3 галасы і больш, чым прыбраць са спісу. Калі жадаючых прыбраць яе са спісу больш, чым вярнуць у спіс, то перамагае прыбіранне. Калі вы жадаеце, калі вы бачыце ў спісе, вось у гэтым я зараз яго закінуў чат, ён па сутнасці працуе, просто ўсіх каманда ёсць гэтая. Калі вы з гэтага спіса жадаеце нейкую гульню захаваць, то у вас ёсць для гэтага магчымасць. Вы можете просто закінуць на яе любую колькасць пунктаў. Просто закіньце на яе пункты, і тады гэтая гульня застанецца ў нашым спісе. Гэта выключна выкідваюцца гульні, за якія не галасавалі больш за паўгады. Вось, і як можна пабачыць, дарэчы, і пункты, якія былі на Доце 2, яны размеркаваліся зараз. Яны не проста зніклі са спісу, яны размеркаваліся па іншых гульнях. Я вам зараз нават скажу, куды яны размеркаваліся. Просто каб вы разумелі, я буду гэта пакуль, ну, людзі прызвычаюцца да сістэмы гэтай, я буду ўсё яшчэ паўтараць, як яна працуе, так? І глядзіце. Так. Напрыклад, з Доты 2 пункты размеркаваліся. Пачакайце, гэта я штосьці не тое гляджу. Я нешта не тое гляджу, падаецца. Чаму мне паказвае... Я прубаю, гляджу пункты ўсё яшчэ. Так, усё. Усё, я зразумеў, чаму я не бачу гэтага самага Dota 2 размеркавання. Так. Было размеркаваны пункты. З Доты 2 размеркаваліся пункты на гульні РВДАКа. У РВДАК у цябе на твоей гульні потрапіла па 80 пунктаў, размеркавалася роўненька, так? У Алексія размеркавалася на 2 іншыя гульні, 100 пунктаў яго па 50, Legends of the Grimrock і Лорду вяртання ў морю, Олдар персёнкаў. І у Малатка, на жаль, ніводнага пункта, ніводнай іншай гульні не было, таму яго пункты паляцелі на выпадковую гульню са спіса, і гэта Lucky Tower Ultimate. Вось на яе уляцелі пункты. Вось такое вось. Вось так яно тыпу ёсць. Так што Lucky Tower Ultimate трошки пашчасціла, Lucky Tower Ultimate атрымаў яшчэ 100 пунктаў наверх. Сабе. І быў захаваны, так, атрымліваецца, таму што, ён зараз быў захаваны, ад яго прыляцела пункты ад Малатка, і зараз яшчэ Пурба яго выратаваў, і на паўгады у нас Lucky Tower Ultimate яшчэ застанецца ў спісе. Добренька.
Вяртаемся до нашага портала, і так мы будзем рабіць кожны дзень, то бок заўтра мы будзем гуляць у якудзу, а 12 попозже мы будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у сераду, і так будзе працягвацца. Адзінае выключэнне гэта пятнічны стрым, у чацвер мы просто забіраем топ-1 замест рулеткі, то бок просто замест рулеткі будзе звычайнае наше галасаванне. Добренька. Тры галасы на тут, 3 забаненыя. Так. Теперь за тебе в моей голове Обеликс кажа, Якузда, ты написал там Якузда, Якузда моя Якудза. Ось, карацей, японская цікавая мова з своїми приколдесами. Давайте ось так спробуем зрабіць, і я один размеркавальнік зраблю. Ён можа не вытрымаць ні халеры. Як же цяжка тут прыходзіцца. А я магу літаральна вось тут не спрацуе, так? Блин, а як бы так? Просто не хацелася б рэальна вось гэтую... Вось так будзе працаваць? Во, хаця б трошки размяркоўвацца, бачыце, уся канструкцыя. Усё добра, так лепей. Там хаця б некалькі кандыдатаў на тое, каб зламацца. Ой, пайшло не по плану. Я нешта не разлічыў, што там ёсць лётаючы кубік яшчэ. Вось так. Давайте паглядзім так. На Shadowrun Dragonfall отправляется 1000, дякую вялікі. Ау, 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 ау. Ведаеце што? Трохі працуе. О, слухайте, а чаму я не подумаў? У мяне ёсць геніальная ідэя. У мяне ёсць геніальная ідэя. Я зараз гэту канструкцыю замяню зусім іншай канструкцыяй. Чаму я павінен спрабаваць скампенсаваць падзенне, калі яго мне можна і не кампенсаваць? Што калі я зраблю вось такую канструкцыю? Гэта у нас будзе... Так. Гэта у нас будзе вось так. Гэта, па сутнасці, проста ўмацаванне, так? І ўсё. Это адзінае, што мы зробім. Значна прасцей. Замест лютага оверінжынірінга, па ідэе, гэта павінна дапамагчы. Оп. Пытанне, як спрацуе з вялікай колькасцю гэтых самых машын. Мы можам, дарэчы, яшчэ одну штуку зрабіць. Вось так. Вось так. Давайте аўтакалону. Аўтакалона можа дзесьці не вытрымаць. Вось асабіста ў пачатку, мне падаецца, самая рызыка. Опанькі. Як яны прыгожа вылятаюць. Усё цудоўна, і паехалі. Ну, выглядзіце лёгка. Всё просто. Гэта з другога портала гэтая жалея, не памятаю, як яна. Гель. Паскаральны гель. Гэты тэст патрабуе ад машын ехаць шпарчэй, чым дазваляюць іх абмежавальнікі хуткасці. Оранжевый паскаральны гель ад Aperture Science можа павялічыць хуткасць машыны ў 3 разы. Пабочны эфект – павышаная эйфарыя ў кіроўцаў. Добра. Ау, зразумеў. Што я магу з гэтым зрабіць? Мне патрэбна, каб яны уляталі ўверх. Давайте так і зробім. Пачнем з гэтага. Я зраблю вось так, і вось яшчэ адзін дадатковы сегмент. Вось так і вось так. Дадалі. Зараз гэтай канструкцыі мы дададзім падмацаванне. Не, давайте вось так.
Каб трошки размяркоўвалася вага. Так. І так. Не, можа быць, оно не спатрэбіцца. Вось так. Вось так. І вось так. Гэта ў нас будзе мастком самім. Яна можа не вытрымаць. Таму што вось тут вось ёсць... Вось такі удар. Прыходзіцца? Давайте отправим одного поехать. Блин, это неправильно, не в то место отправил. Так, трошки не в то место отправил. Мне придется умацаваць яго не сюды, а вось сюды. Атрымаецца, не атрымаецца? Галасаванне скончылася, каб не прапусціў куды раз. Дык галасаванне я я ж у нас сёння, ну, па сутнасці яно не аўтаматычнае, ўсё рукамі, я ж сам рулетку круціў. Агучка наўпрост з Portal узятая? Не, ну, у сэнсе беларуская агучка, не, яна прям зроблена пад гэта. Ну і ангельская таксама, там, не порталаўская. Это прямо асобна перакладзеная гульня і агучка. Замарочыліся, карацей, не халеры сабе. А нам, у прынцыпе, хапае ўсяго гэтага, мы паўтараем тую ж самую канструкцыю вось тут, і робім такі ж масток. То бок мы робім вось так. Тут нам можна, у прынцыпе, зрабіць яе трошкі больш выгнутай, таму што нам неабходнасці няма. Ну, як выгнутая, не атрымалася у нас не халеры выгнутая. Тыц. О, тут две опоры. Это цудоўна. Мне падабаецца. Так. Ай, що я натискаю? Стоп, спиніся. Єсть. Тирк. Натиркаємо зараз. Знову я нечто хренейку наробил. Ладно, давайте, глядим. Один уехал. И приехал. Колонна. Колонна уже можа не вытрымаць. Там ёсць вельмі слабае месца ў канцы. Вось, бачыце? Правая частка нармальная, а вось з левай па складанні ўжо. Давайте жорсткасці трошки дададзім. І вось так. Это не арка атрымліваецца. Трэба арку зрабіць. Лухта нейкая. Трошки больш устойлівая атрымалася. Трошки больш устойлівая. Але самае жорсткае это вось напружанне вось на гэтых двух. Так, яна вытрымлівае больш, але яны гойдаюцца і яно не праязджае. Давайте вось так зробім. Просто пятніцу ты праз паўгадзіны згадаў, дык што вы там вырашылі пакідаць гульню ці не? Вось гэта, дакладна, я зразумеў зараз пра што ты. І у мяне ўсё... яно ўжо знікла. Блін, я зразумеў зараз пра што ты, яно ўжо ў мяне схавана. Блін, а яно павінна нейкія результаты захоўваць. Чаму яно нідзе не захоўвае результаты гэтага самага галасавання? Чаму яно не з'яўляецца ў мяне ў спісе? Давайте-ка я... ну так, яно не павінна прыбіраць яго. Лухта нейкая, мне не падабаецца Twitch. Я забыўся, пра якое галасаванне ты кажаш. Я падумаў, ты па агулам пра гэта самае, пра галасаванне за гульні.
мне патрэбна будзе ўсё ж таки бота можа дапісаць, які гэта запісваю. Ну, дапісаць бота, які рэагуе на тое, што галасаванне скончана. Таму што мне рэальна, тыпу, і калі я актыўна не гляджу, яно там 5 хвілін вісіць. Карацей, аўтаматызаваць гэта ўсё. Гэтая канструкцыя Толькі гэта не на гэтым тыдні дакладна будзе. Адлюстравання для выкарыстання пунктаў апоры з абмежаваным доступам. Памятайте, мы открыли для вас необмежаваны доступ до библиотеки наилепших практик, как вы могли вывучать и применять их. Добра. Это можна прибрати просто нахрен. Яно не патрэбна. Я не разумею зараз, куды яно будзе ехаць. Яно будзе ехаць вось сюды. Мне патрэбна... мне патрэбны разгон, і таму мне патрэбны масток, які будзе вось тут, на паскаральны гель, і потым выязджаць вось сюды, каб праляцець. Зразумеў. Як вы бачыце, можете заўважыць зараз, тое, што ў нас пайшлі гульні, за якія даўно не галасавалі, гэта ўжо гульні, у якіх ёсць там па 2000 пунктаў і больш. Гэта нармальна, таму што, зноў жа нагадваю, гульні ў нас вычышчаюцца толькі тыя, за якія даўно не галасавалі. Ось там могуць быць такія варыянты, што... А чаму Mass Effect 2 за героя 2 разы нават у гэтым самым? Унізе. Ён з памылкай дзесьці напісаны. Mass Effect за героя і Mass Effect 2 за героя. Это два розных Mass Effect. Першая і другая частка, так. Незаўважная розніца вельмі. Просто ведаеце, вось гэта калі пошукі рабіць нейкія, ці супадаюць радочкі, то просто лічбачка змененая. Вось у чым праблема тыпу пошука рабіць? Тое, што калі лічбачка падобная, то ўсё. Мне патрэбна... Калі ты за пятый галасаваў? Не ведаю. Ну так, 5000 твае. Там больш ніхто не галасаваў нават. Ну, тыпу, больш нікога не паказвае з тых, хто галасаваў. Так. Ну так, мы за Mass Effect галасавалі, я нават памятаю. Мы гэта абмяркоўвалі, актыўна галасавалася. Гэта ў Новы год было папярэдні Новы год. Вось тады мы галасавалі. І актыўна яны прасоўваліся, гэтыя варыянты. Каб вы разумелі, наколькі Dota 2 яшчэ не такая састарэлая, якая сёння вылецела. Яна вылецела ўсяго-то 200 дзён назад, то бок 2-3 года назад. Наша адносна недаўняя. Так. Думаю. Добренько, давайте тады будаваць вось так. Мне патрэбна рампа. Так, але ўсяго гэтага няма ніякай падтрымкі. Давайте вось так зробім. Вось так. Вось так. Ну ўсё, мне можна ў будаўнікі мастоў ісці. Спакойна. Вы побачыце, што раблю. Што я раблю. Так. Так, і каб гэта ўсё ўтрымліваць, мне варта зрабіць... Давайте вось такую штуку зробім. Тут, карацей, будзе дзіўная канструкцыя. Вось такая. Тут на вяровачцы мы яе будзем утрымліваць, каб яна цягнулася туды, так? Але далей уніз яна пойдзе ўжо балкамі. Вось так. Паглядзім зараз, яна хаця б трымаецца. Ну, яна хаця б трымаецца пад сваёй вагай. Гэта ўжо няблага. Гэта 80% задача выканана. Лічу.
Неефективно намарнує бюджетні гроші? Так, так. Як і усе у Порталі. Ну, бачите, яка ідеальна конструкція. Зараз усяго то витримаць колонну. Вось усё атрымаецца на гэтай напружанні асноўнае. Асноўнае напружанне вось на гэтых трох і вось на гэтай адной. Але мы вытрымаем. Чисто. Які разумныя. Добре. Змяшчае пружыністы гель даследчага цэнтра Aperture Science, які адштурхвае ўсё, што трапляе на яго. Таму Штурхаючы гель. прыгайцеся, Добра. як забаўна кіроўцам стане. Яно таго варта. Так. Ну-ка, ну-ка. І вось ім трохі не хапае магчымасці падскочыць, а мне патрэбны партал. Ага, так, яны будуць праскокваць. А як мне... Давайте вось так зраблю, вось так зраблю, вось так зраблю. Яшчэ раз гляджу, дзе яны будуць прызямляцца. О, дзед Максим, вітаю рэйдераў, вітаю ўсіх. Трошки, так, я забыўся апору зрабіць. Ён прызямляецца прыкладна вось тут. Добра, это тое, што нам патрэбна. Вітаю ўсіх, вітаю рэйдераў. Мы сёння гуляем у Bridge Constructor Portal, і гэта гульня, якая перамагла ў галасаванні, і мы, па сутнасці, увесь тыдзень будзем гуляць па галасаванню па рулетцы. Увесь гэты тыдзень. Таму, калі у вас ёсць жаданне галасаваць, калі ласка, далучайцеся да галасавання, хто не ведае, як гэта працуе, вы закідваеце свае пункты на гульні, якія вам падабаюцца. Вось, і ўсё, па сутнасці, я патлумачу. Просто есть команда, будем гулять у гэтай, і вы на гульні ў спісе, які там справа зверху, вы можете закидывать свае пунктики, дайсики. Вось, вітаю, дзед Максим, вітаю усіх рэйдераў, вітаначкі вам усім, далучайцеся до нас, мы зараз гуляем у тое, што ў галасаванні выпала. Нейкая лютая хрень у меня. Зараз яна зламаецца, да? Так. Нешта я это... Ай-яй-яй-яй, і даехала, да вы глядзіце, даехала. Толькі хуткасці не хопіць, так? Ну, амаль. Карацей, згубіла шмат хуткасці. Мне патрэбна больш канструкцыя, якая едзе далей трохі. Ну, я згодны з тым, што шкада выкідваць гульні са спісу, тое, што мы пачалі рабіць, але гэта пытанне хутчэй, калі гульня завісае ўжо на больш чым паўгады, яна не выконвае, спіс тады перастае выконваць задачу. Па-першае, ён пужае па памерах і проста складаней становіцца. Па-другое, ён не выконвае сваю адну з функцый, якую для чаго ён рабіўся, гэта бачыць, што вам зараз цікава. Вось гэта якраз такі, што вам цікава паглядзець. І калі гульня не прасоўваецца па паўгады, то атрымліваецца, што як бы калі гэта было актуальна паўгады назад, то ўжо не актуальна зараз. Ну, типу, па-рознаму бывае. Вось, і таму прыходзіцца нешта з гэтым рабіць. Толькі The Quarry і The Thief я не ведаю, што такое. The Quarry... А вось я The Quarry не памятаю, гэта не хоррор часам? Але я зараз хуценька пагляджу. The Thief, ачмурэнная серыя гулень. Гэта я дакладна магу сказаць. The Quarry, ну так, гэта хоррор. Такі, карацей, ёсць гульня Dying Light, такая типу кіно-хоррор, так? І вось, карацей, The Quarry ад тых же самых стваральнікаў, наколькі памятаю, і гэта як кінцо, хоррорнае кінцо такое. Вось, такая гульня. Так, пум-пум-пум, пум-пум-пум. Давайте-ка. Я Dying Light прайшоў... Не, пачакайце, выбачаюся, не Dying Light. Чаму я Dying Light узгадаў? Until Dawn, вось, Until Dawn. Я не ведаю, у меня штосьці пераблыталіся назвы. Until Dawn. І яна даволі знакамітая серія. Ну, типу, даволі знакамітая. Вось я яе гуляў, праходзіў поўнасцю. Даволі весёлы кінчык. The Thief маецца на ўвазе новы. По-моему, калі мы размаўлялі, гаворка была пра тое, што падабае. Ну, типу, любы, на мой выбор.
По-моему, такая гаворка была. Але я думаю, што калі яно будзе набліжацца да перамогі, калі яно будзе набліжалася да перамогі, там трэба метаігорыя пытаць, у чым план быў. Вось, але просто нават метаігорыя ўжо даўно за яе не закідвае. І мы даўно гэта абмяркоўвалі, то бок гэта, каб вы разумелі, калі у назве гульні, калі я там вось з каманду низ выкарыстаць, я зараз спецыяльна выкарыстаю яшчэ раз. Блин, яна ўжо вылеціць з гэтага самага. Яна вылеціць з спісу. The Thief, так, дай-ка я пагляджу, што ты маеш на ўвазе. Thief гэта серыя гулень. Не гэтая. Альбо гэта. Я сумняваюся, што метаігорый канкрэтна гэтую меў на ўвазе. Я думаю, што ён серыю The Thief меў на ўвазе. Просто гэта серыя. Это прям... Блин, я не памятаю, як першая называлася. А яна ёсць увогуле? Thief Gold ёсць. Thief Gold. Калі ты будзеш шукаць, прям самую старажытную, яна называецца зараз Thief Gold у стыме. Я зараз на ссылку закіну. Яна, гэта, я так разумею, перавыданне, вось гэта. Гэта прямо самая старая серыя, але гэта старая серыя, і ў яе ёсць, тыпу, больш новая, напрыклад, частка просто Thief называецца. Вось гэта. І гэта больш новая, так. Вось гэта самая апошняя, якая па сутнасці як мяккі перазапуск. Вось такое, я там две спасылачкі панакідаў. Гэта серыя даволі знакамітая, гэта серыя стэлс-секшенаў пра вора ў магічным сусвеце. За злодзея гуляеце. Так, я жадаю зрабіць платформачку ўсё яшчэ, так. І мне патрэбна зрабіць яе трошкі з разгонам, таму што інакш яны неяк не даязджаюць. Можа быць, мне хопіць вяровак просто звычайных, вось так, тыпу. Можа быць, яшчэ варта... Ну, давайте паглядзім, яна атрымаецца хаця б на сваёй базе. Добра. Я гляджу, ніводная з гулень серыі не з'явіцца The Thief. Ну, я думаю, што гэта хутчэй як памылка таго, што мы просто ў абмеркаванні гэта было актуальна і стала ўжо не так актуальна. Так, ну-ка. Зараз так даскочыць. Ай-яй-яй. Давай. Ну, прыгажосць, так, а зараз ён выйдзе і далёка праскочыць. Гэтага павінна мне хапіць, па ідэе. Добра, зараз засталося толькі зрабіць нейкую канструкцыю. Блин, а як яе зрабіць, калі ў мяне падпоркі ніякай няма? Пу-пу-пу. За любы стрыф. Ну так. Калі ён выпадзе, то у нас будзем вырашаць, карацей. Можа, прямо момант перамогі. Таму што я шчыра не памятаю, складана добра, калі мы абмяркоўваем, і гэта, ну, на слуху, і мы, я такое хаця бы за 2 там месяцы, можа быць, яшчэ запомню, там 3 месяцы. Але калі гаворка ідзе пра год і больш, то, ну, вы бачыце, такія дэталі запамінаць просто мозг не вытрымлівае. Ён так не працуе, на жаль. На Cat Quest адпраўляецца 100. Так, там прям ратаванне падзакінутых гулень ідзе. Вось глядзіце, калі спіс пачысціцца поўнасцю ад гулень, за якія за паўгады састарэлі, ну, тыпу, просто вось паўгады ўжо няма, то я думаю, што я буду рабіць, можа быць, надбудову над гэтым галасаваннем. Яшчэ паглядзім, гэта тыпу не актуальна. У нас вельмі шмат гулень, за якія не галасавалі доўга-доўга, іх яны у нас хвост цэлы гэты гулень. Потым, можа быць, проста паляцяць гульні, за якія проста даўно не галасавалі. То бок самае доўга не галасавалі, і, можа быць, тыпу, ну, карацей, тыпу, гульня, за якую не галасавалі даўжэй за ўсё. Вось прыкладна такое. Пайшлі гульні па 5К. Так, у нас насамрэч хапае, калі глядзець на гэты спіс, то гэты спіс, ён прям на кожнай катэгорыі, там, з 1000, там, 2000, ва ўсіх ёсць дзесьці там такая нейкая закінутая гульні, таму мы прарэдзім трошкі наш спіс ад такіх вось прям зусім састарэлых, а там уже паглядзім. Можа быць, неабходнасці нічога ў правілах не трэба таму што мяняць, таму што хаця бы раз у паўгады, каб людзі закідвалі, ўжо няблага.
Мо адразу DOS 2 у спісе пакінем. РВДак раскусіў мяне. Не, да, гэта выключна, типу, як это, падскараціць спіс ідэя. І нейкую хоць сістэму прыбірання, таму што гульні прям закідваюцца на занадта доўга. Я просто думаў, што, типу, ну, вісіць гульня, якой 2 гады, ну, там, вісіць яна паўгады там і больш. Я думаў, што хтосьці такі, о, блин, клёвая гульня, давай падбяру. Не, звычайна, што я заўважыў, гэта людзі пачынаюць галасаваць за штосьці сваё і абіраюць, калі бачыць на ёй мала пунктаў, яны не жадаюць яе прасоўваць. Ну, вось так вось, маё назіранне. І таму можа быць якраз такі шанец таго, што яна можа знікнуць і хаця бы трошкі падтрымаць, вось гэта матывацыя. Блин, мяне раскусілі чат. Раскусіў чат. Мяне чытаюць просто як адчыненую кнігу, просто адкрытую. Слухайце, я не ведаю, як мне утрымліваць гэтую штуку. Ну, типу, калі мне патрэбна будзе платформа тут, то адзінае, што я магу, гэта... Што я магу? Вяроўку яшчэ дадаць. Ты не хрэнейкая. Я магу дадаць вось зверху вось такую штуку. Вось так. І яна будзе проста для нацяжэння, для ўтрымлівання ў паветры яшчэ. Вось так. Ну так, я правильно. А што я будзе ўтрымліваць так-то, калі яна ўсё адной даўжыні? Так. А як мне пабудаваць гэта так, каб яно не звалілася там? Давайте тады аснову будзем рабіць яшчэ одну. Вось так вось, вось так вось, вось так вось. І гэта будзе наша падпорка. Толькі мне падаецца, не вытрымае нават сваёй вагі зараз. Якое ж нацяжэнне ідзе, і вось на гэтую нагрузка. Давайте размяркуем вагу. Так, вось так, вось так, вось так. Усё роўна ўсё трымаецца літаральна на адной. Неважна, што я там размяркоўваю, сіла ідзе ў адну. Давайте паспрабуем, але яна не вытрымае проста ад прызямлення. Ну-ка, ну-ка. Воу! Яно вытрымала, яно вытрымала. Думаю, перыяд, на працягу якога трэба, каб не галасавалі, можа скарачацца да мінімума, абы ў новых гульні заставалася магчымасць прабіцца. Я думаю, што... О, блин. Штосьці пашло ў маім плане не так, так? 100%, я зараз просто паглядзеў у чат і літаральна прапусціў момант паломкі. Трэба зразумець, но я амаль на 100% упэўнены, што вось у гэтым праблема. І вось калі зверху пачынаюць яны ехаць, яна просто пад вагай будзе праламвацца, так? Вось яно ламаецца ў момант вось гэты, так? Як мне разгрузіць яе? Можа вось так паспадзявацца, што яно рэальна упрэцца туды куды-небудзь хаця бы. Яно стала менш, напруга стала менш. То бок яно рэальна залічвае трохі ў той, што я ўпіраю штукі ў сцены. Тады я зраблю вось так яшчэ. Блин, тут не дазваляе. Добра. Давайте яшчэ одну нітку вось сюды. Вось так. Павінна дапамагчы. Так, заўсёды можна дадаць гэтую гульню ў спіс. Ты, за якія не галасавалі і яны вылецелі са спіса, гэта не значыць, што гэта забароненая гульня, гэта ніяк не блакуе яе. Ось, вы вольны спакойненько прасоўваеце далей па новай просто і ўсё. Адзінае, што... Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте дададзім яшчэ адзін узровень размеркавання. Я дадам... Блин, я же не спрацуе так. Ну давайте паспрабуем. Я не упэўнены, што гэта так можа працаваць, таму што ён, па ідэі, павінен размеркаванне гэта павінен быць... Зараз проста ў іншую хутчэй за ўсё пойдзе.
Ось так. Ось. Я, па ідеі, яно павінна размеркаваць на дзве. То бок замест таго, каб у адным вузкім месцы было ўсё напружанне, яно павінна пайсці часткова на 2 і вось часткова пераганяць вось у гэтую штуку. Вось яна якраз падсвечваецца. Я просто нават не разлічваў, што ён так спрацуе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яно ледзь трымаецца. Яно рэальна ледзь трымаецца. Яно вытрымала. Зараз пойдзе менш нагрузкі, таму што самы крызіс быў у цэнтры. Там тэорыі змовы пайшлі ў гэтых самых у чаціку. Вітаю, Вітаныч. Сапрамат, так, напрямую тут сапрамат просто ва ўсю. Мы плануем, будуем, спрабуем вытрымаць нагрузку, вось гэта ўсё пралічваем. Вось, а наконт зніжэння перыяду, я думаю, не мае сэнсу рабіць перыяд выдалення менш за месяц. Тыпу, я лічу, што месяц гэта прям ніжняя планка, калі ўжо прям... Ну, я не лічу, што кожны раз павінна штосьці вылятаць. Вось такое маё меркаванне. Калі гульню спрабуюць там захаваць, то окей. Калі гэты самы... калі за яе нават не актыўна галасуюць, то як бы чалавек можа... Некаторыя людзі, ну, тыпу, не могуць быць недаступны. Ну, месяц, ну, 2, то бок яны потым вяртаюцца. Я не жадаю, каб вяртаючымся гледачам гэта была бы, ну, непрыемная непрыемны сюрпрыз, што гульню, якую яны прасоўвалі, яна ўжо зараз не прасунута, разумееце? І вось для вяртаючыхся, каб для іх, ну, як бы проста стрымы былі больш камфортныя, я лічу, што мы павінны... Месяц гэта прям... самая ніжняя планка, якой я магу падумаць. Я думаю, што комфортная планка насамрэч 3 месяцы. Ну, тыпу, 3-4 месяцы, вось такое. Таму што, ну, 3 месяцы гэта, тыпу, ну, 4 нават месяцы, гэта, тыпу, цэлы сезон і трошкі. Бывае такое, што у людзей нагружаныя там зараз вось самыя сезоны, яны ў яго не могуць глядзець, таму што яны там працай заваленыя. Розныя працы по-рознаму працуюць. На некаторых працах ты просто прям завалены праца. І цэлы сезон там, напрыклад, усё лета альбо ўсю зіму ты просто недаступны амаль. Вось, і ты не можаш глядзець. І таму гэта, ну, нармальна. Я лічу, што нармальна. І, ну, я просто жадаю, каб людзям было комфортно. Ось, і ў той жа момант зусім закінутыя гульні, якія па паўгады, вось гэта ўсё, яны як бы просто ствараюць шум у галасаванні, які, і мы ведаем, што калі вы бачыце, што збіраецца вылецець, і вы ніхто з вас за яе не галасуе, не спрабуе яе падтрымаць неяк, то, ну, можа быць, варта, каб яны размеркаваліся просто па галасаванню. Нагадваю, што гульні, якія вылетаюць з галасавання, яны не губляюць, гэтыя пункты застаюцца ў галасаванні. То бок, напрыклад, калі чалавек забыўся, што нават і за яе галасаваў, яго пункты просто перанесуцца на іншую яго гульню. І толькі калі ўжо няма куды пераносіць, гэты пункты з гэтай гульні пайдуць просто кудысьці на нейкую выпадковую. Вось такое. Так што, ну, я думаю, што дастаткова справядліва атрымліваецца. Так, а што са скокамі? Я не разумею зараз. Я, ну, тыпу, жадаю, што ў мяне... Усё зразумеў. Мне патрэбна, наадварот, рампа наверх. Можна нават без гэтай. Спакойна праляціць так. Вось эту можна разбіць на 2. Што цікава, я не толькі абмежаваны ў бюджэце. Звычайна ў такіх гулень ёсць, вы абмежаваны ў бюджэтах, і вы павінны, ну, яго эканоміць. Альбо на колькасць элементаў вы абмежаваны. То бок ён пазл як бы складаецца зараз. Вось, можна наблізіць просто. Ну. Вось так. Ось такая рампа у нас будзе, паглядзім, як яна паляціць. Ага, гэта будзе дрэнна. Мне патрэбна рампа, якая будзе падкідваць іх уверх дастаткова. Ну вось калі яна удараецца аб гэтую, то гэта дрэнна. А што калі я вось так прям жорстка неяк зраблю?
Нават чалавечкі не абмежаваны. Ну, цуд нейкі просто. Слухайце, што як я агрэсіўна павінен гэта зрабіць. Просто мне патрэбна, каб яно падскочыла дастаткова добра. Вось так, давайте. Кароткая рампа будзе прям. О, это тое, што патрэбна. І далей просто зрабіць масток з гэтага боку, які будзе даваць ім магчымасць прызямліцца. Толькі гэта не так проста, як падаецца зрабіць. Так, можа быць тады вось такую канструкцыю, блин, яна на нітках будзе трымацца так сабе. Давайте арку рабіць. Вось такую вось. Раз, два, 3, 4. Это мы знішчым. Зробім толькі два кавалкі моста. Вось такія, вось гэта зробім. Блин, я выдаліў. Так, над ім зробім вось такую арку. І яна павінна вытрымаць даволі моцны удар. Прызямлення машыны без праблемаў. Блядь, вось тут трошки накосячу. Ну ладно. Трымаецца? Трымаецца. Глядзім. Каманды проигрыша няма пакуль. Ай-яй-яй. Я крыху не разлічыў. Тады разаб'ем усё ж таки на 2. Ось так. Ой. Ось так зробім. Ось так зробім. Павінна быць нормально. Critical error. Няўжо прям прыедзе? Опс. А што тут? А, ён адкідывае яго назад. А вожухна. Ладно, так. Тады робім яшчэ одну арку. Так, вось можна папрасцей. Трошки ніжэй. Блин, гэта я... А як мне... А што? О, я придумаў. Я зраблю дзіўную хрень, карацей. А я магу неяк... Блин, зараз дзіўную канструкцыю трэба пабудаваць. Нейкую, таму што яно прызямляецца вось сюды, і мне патрэбна, каб ён праехаў па нізу, але ён павінен праляцець. То бок мне альбо рампу хітрую рабіць, на якой яго хуткасці не хопіць, альбо яшчэ што? На мобілке зацэнзурыла. Няма просто такой каманды. Няма каманды лузер. Типу, я яе не рабіў. Я, конечно, зрабіў там хрень па сутнасці, але гэта... Я, ну, зараз я гэтага рабіць не буду, але глобальна, літаральна, там, хвілін 5. Просто яшчэ пратэставаць патрэбна, і гэта яшчэ там, типу, 5 хвілін, 5-10 хвілін. Вось, а на гэта яшчэ запусці гэта самы, бота пакалупаем, правер. Потым. Трэцяе месца з канца. Пачалося выдуманыя каманды, аб якіх мы не можам маўчаць. Начавіча няма. Сёння быў чатцы. Так. Быў, абавязкова быў. Начавіч, калі ты ў чатцы і слухаеш дзесьці нас на фоне, то перадавай танкі, цябе шукаюць. Можа быць, віншаваць з днём народзінаў. Прыйшлі. Так, давайте паспрабуем нешта вось такое пакуль. Это будзе не зусім мост, это такая рампа хитрая. Давайте паспрабуем. Яна хутчэй за ўсё нікуды не даляціць, але трэба паглядзець. Malfunctioning. Ну-ка. Нават один раз атрымалася выканаць эту каманду. Так, але гэта было зусім не па дызайну.
Уі. Ведаеце што, чат? Я зраблю невялічкі перапыначак. Літаральна возьму вадзічкі і зараз да вас вярнуся. Пачакайце мяне, літаральны момант. Вы там уже пачалі пасхалачкі шукаць? Или што пасхалачкі ў бота ёсць? Зараз я камеру трошки падпраўляю. Вось, добренька. Пу-пу-пум. Што мы робім? Спрабуем дабудаваць гэтую канструкцыю. Нешта у кіроўцы не атрымліваецца пакуль у нас. Ёсць два варыянты. Ёсць яшчэ магчымасць пабудаваць мост спецыяльна, каб ударыць гэтага самага. То бок ён ляціць уверх. Я яму спецыяльна перашкаджаю прызямленне. То бок, напрыклад, раблю платформу вось такую. Але як мне зрабіць такую канструкцыю, якая бы дапамагла яму праехаць? Тыпу, блин. Можна, конечно, зрабіць вось нейкую такую хрень, тыпу вось такая рампа, ён прызямляецца тут, і я тут праз ніз неяк разганяю, просто месца мала. І кропак апоры для гэтага занадта складана, мне падаецца, для гэтага ёсць больш простае рашэнне, нейкае прыгожае. Слухайце, а што калі я просто перанакірую яго палёт? Я, то бок, спецыяльна пабудую такую канструкцыю, якая будзе просто казаць яму, ты ляціш не туды.
Мне для гэтага патрэбна вось так зрабіць і вось так зрабіць. Не, ён просто ударыцца тут. Так. Па ідэі, яна павінна быць ніжэй тады. Так. Калі... Добра, давайте полностью выдалім і прыдумаю па новай. Пайшоў пошук. Працягвайце. Працягвайце. Пакуль далёка. З таго, што я бачу ў чаце, пакуль далёка. Так. Пум-пум. Трэба думаць. Трэба думаць. Трэба яшчэ падумаць. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Уявіце, зараз хтосьці заходзіць у чат і такі, што нахрен тут адбываецца. Гэта дакладна людзі ўвогуле там у чаце. Дарэчы, каманду help я жадаю зрабіць. Ну, я жадаю зрабіць help альбо каманды. Ну, типу, нешта такое, каб спіс каманд з тлумачэннямі выдавала ў прыват, але я павінен віспер зрабіць, каб вам шаптаць можна было. Я налада не зрабіў пад яго. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Я не ведаю, як гэта пабудаваць. Што я жадаю яшчэ раз? Я жадаю пабудаваць прыкладна такую канструкцыю. Я зараз спецыяльна проста гэта скафолдинг, карацей, раблю. Прыкладна вось такую хрень. Вось такую, проста перакіраванне. Вось такую прыкладна штуку. Зараз, але яна павінна быць даволі дастаткова жорсткай, таму што яна будзе для вялікай колькасці транспарту, так? Для таго, каб яна ўтрымлівалася, мне патрэбна... Вось тут у нас будзе масток, так? І мне патрэбна, каб яна ўтрымалася ў паветры. Для гэтага яна павінна быць умацавана ўніз. Гэта нам не патрэбна. Яно трымаецца хаця б пад сваёй увагай? Мне падаецца, не. Трымаецца. Давайте паглядзім хаця бы на адным... на адной ахвяры, у этом... Як ён? Чалавечках, карацей, нашых. Ну-ка. Так, гэта не тое. Трошкі далей. Вось так. Паглядзець. Я ж казаў, што хтосьці зайдзе ў чат і не будзе разумець, што нахрен адбываецца. Людзі ў пошуках, экзістэнцыяльных пошуках. Ну, скажем так, яно выканала сваю задачу, але зусім не так, як я хацеў бы. Глядите, жонглирование этим самыми погрузчиками. Это працуе, это... Ай-яй-яй-яй, литерально опошний не долез. Давай, родненький, что-нибудь придумай. Блин, я литерально один не вытрымаў. Як бы так яго...
Ось так зробимо. Не ахвяра, а науковий супрацовник. Так, так. Лаборант. Critical error. Ай. Так, гэта я лішняе зрабіў, вось давайте так. Добра, давай. А ви зараз яны не дастаюць, так? Один ёсць. І там ламаецца, так. Справа ў тым, што яны выгінаюць трошкі ў іншы бок, не ў той, які патрэбна. Давайте яшчэ одну вось такую канструкцыю дададзім. Я, можа быць, варта трошки перабудаваць вось гэтую канкрэтна хрень. Вось так. Так, і вось так. Трымаецца, паехалі. Malfunctioning. Ну-ка, давай. Давай. Апошні, калі ласка, вытрымай. Вы глядзіце, як і запланавана. Ідэальная інжынерная канструкцыя. Прыгажосць якая, а? Новае ускладненне. Апаратуру можна актываваць толькі пасля таго, як энергасфера трапіць у лазерны прыёмнік. Так, гук, неправільная аўдыодорожка. Паводле протакола тэставання мы павінны папярэдзіць, што энергасферы Aperture Science могуць нанесці механічныя пашкоджанні тэставым машынам, а менавіта ператварыць іх у пару. Зразумеў. У сувязі з характарыстыкамі абрачальных дошак энергасферы адскокваюць ад іхных паверхняў. Некаторую тэставую апаратуру можна актываваць толькі пасля таго, як энергасфера трапіць у лазерны прыёмнік. Добра, зразумеў. І вось яна сфера, і мне патрэбна будзе яшчэ кантраляваць, як лётаюць гэтыя сферы. Добра. Тады мы зробім даволі простую штуку. Вось так. Под 45. Амаль. Это было не 45, ось зараз буде 45. Там не 45. Угу. Ось так. Ёсць. І гэта актывуе рампу. Добра. Каманду камандс я ожидаю дадаць, яе, на жаль, пакуль няма, але яна ў мяне ў планах ёсць. Я ожидаю, каб вам была нейкая зручная штука для таго, каб вы лёгка маглі... Увогуле для ўсіх, каб можна было паглядзець, якія каманды ёсць, бо іх стала у нас шмат, і паведамленне, якое з'яўляецца час ад часу, яно, на жаль, не гэта самае. Ну, яно не карыснае. Ну, нават калі я яго буду пашыраць, і гэта будзе проста ускладняць жыццё ўсім. Ага, амаль. Не, насамрэч не, вельмі далёка. Каманда не там, у мяне няма Stream Elements. Вось у чым нюанс. Ну, яны як бы ёсць, проста што я не праз Stream Elements раблю каманды. Яны выкананыя выключна ботам і на маім кампе, вось і ўсё. Гэта не нейкае воблака за мяне вырашае, гэта вырашае выключна, ну, тыпу, унутры майго кампа адбываецца ўсё. Вось. Так што пасылка яна нідзе не будзе адлюстроўвацца, таму што гэта проста, тыпу, схаваная хрень.
Так, добранька. Червона кніжачка. Ось от для Руді треба буде зробити таку команду. Червона кніжачка, яка пише і тлумачить усю червону кніжечку. Просто Руді адмаўляецца аўтаматызаваць сваё галасаванне. Типу, ладно, неправда. Ён не адмаўляецца. Гэта я яму рабіў гэтае галасаванне. Просто мы зрабілі базовую версію, і я такі кожны раз прапаную, типу, ну, можа, табе неяк палепшыць яе. Ось, таму што гэта была толькі, типу, стартавая версія. Але Руді вырашыў усё чырвонай кніжачкай. Ось, аўтаматыка, нахрен вашу аўтаматыку, у мяне чырвоная кніжачка ё. Я сярод гледачоў бот ёсць, ці ён прывязаны да яго аккаунта? Да майго аккаунта прывязаны, так. Ну, типу, няма асобнага няма гледача бота. Аналагавае галасаванне. Ну так, там усе падлікі ідуць, там по чырвонай кніжачцы ўсё падлічана. Так, добра, мы гэтую штуку падымаем, яна спакойна працуе, масток. Але мне... Давайте запустим машину и поглядим, как это працуе. Потому что мне пытается он просто сверху все это пролететь, и что далей? Все, и мне потрібно просто сверху мосток побудовать. Правильно? Правильно. Только мосток повинен быть подвесным, потому что он инакш ніяк не атрымаецца. Так, ось так зробим. Ось так зробим. Ось так зробим. Ёсць, так. Першае. Далей робім з іншага боку, ведаеце? Ну так, я ж не магу, мне патрэбна канструкцыя, за якую зрабіць. Так. Ну тады яно будзе вось так вісець. Типу, такой вось хрэнью, таму што я не магу пачаць будаваць яго ў паветры, таму будзе вось такая вось хрэнь. Так. І потым ідзе ужо сам мост. Ось тут можна, до речі, його підмацувати трошки. Так. Бум. Спадзяюся, гэта вытрымае, Як я спадзяюся, што гэта, каб гэта вытрымала. Давайте паглядзім, яно трымаецца пад сваёй вагай. Ай-яй-яй-яй-яй, як жа дрэнна. Давайте... Я магу дацягнуць яго сюды. Вось так. Ну хаця бы так, хаця бы частка вагі сыходзіць. Але гэта лухта поўная. Трэба перабудоўваць, як яно працуе. Не рашыць старыны, не ўводзіць навізны. Ну вось гэта вось кансерватыўны падыход. Так. Я бачу, ён сёння стрым запускаў. Гэта быў пробны, ці ён цяпер у дзень будзе стрыміць. Я Рудзі не татка, таму я вам сказаць не магу. Можа быць, ён тэстуе. Ну глядзіце, у Рудзі зараз з'явілася магчымасць гэта самае. У яго інтэрнэт змяніўся, так? І ён, па ідэі, можа як бы пачаць стрыміць у дзень. Можа быць, і я думаю, ён будзе эксперыментаваць з гэтым. І гэта можа быць запуск быў альбо выпадковы, увогуле такое таксама здараецца, альбо ён просто правярае, ну тыпу, можа быць, будзе прям стрыміць, паглядзець, які інтэрнэт, якая сувязь, твічом, то бок. Ну і на хутары просто так з інтэрнэтам не атрымліваецца, то бок мне значна прасцей у гэтым сэнсе. Таму я вам адказаў у мяне няма, і ёсць толькі разважанне. Вось такое штука. Я, конечно, могу спытаць, але вы таксама можете ў яго спытаць, як бы з такім жа поспехам. Ён мне адкажа роўна так же сама, як і вам. Калі ў канале бухгалтара ёсць, чым мне зрабіць аналагавае галасаванне? Ну, правильно. Будзе сядзець, карацей, нейкі, будзе жанчына сядзець такая з сваёй папачкай, там я будзе асцярожна ўсё пералічваць, пераправераць у канцы дня, падвадзіць вось гэтае ўсё галасаванне гэтай вашае. Увесь чат перачытае, каб зразумець, хто на што галасаваў. Ну вось, усё. Як табе гульня з пятніцы, ДТС? Ёсць план на працяг? Don't Starve Together. Мне спадабалася, ну, прям кайфова. Просто што на працяг тут такая штука, тое, што мне трохі, як бы, для таго, каб праходзіць усё, што хочацца, мне стрымоў не хапае.
і больш стрымоў рабіць чым зараз просто фізічна немагчыма. Таму тут хутчэй я бы пакідаў гэта ўсё яшчэ Don't Starve Together там, ну я зразумеў так. Гэта самае, я бы пакідаў пакуль на галасаванне тыпу жадаючых, альбо просто вылучаць яшчэ адзін дзень пад нейкія актыўнасці, мы тады не будзем праходзіць гульні ўвогуле на канале, то прям скончваць гульні нейкія. У мяне зараз пабудавана так, што 3 дні панядзелак, аўторак, серада звычайна я праходжу штосьці сваё, што я жадаю праходзіць. Вось, альбо штосьці, што, ну, што варта, як бы, напрыклад, гледачы нагаласавалі шмат, і варта гэта пагуляць. Альбо вось як зараз, ну, то бок я маю 3 дні вольныя, якія я сам вырашаю, як яны працуюць, так? Чацвер і пятніца яны ідуць для гледачоў, вось. І гэта, ну, максімальна, што я магу сабе дазволіць, і вось у такім балансе. Каампы можна, конечно, было бы замяніць, але я бы не хацеў замяняць гэта на панядзелак, аўторак, сераду, але і выкідваць для галасавання гледачоў я не жадаю таксама. Таму я думаю, я бы пакінуў гэта для галасавання гледачоў, калі гледачы будуць актыўна і рэгулярна галасаваць на каапы, на нашыя каапы, то я думаю, мы спакойна можам некалькі тыдняў, там пару тыдняў, 2-3 тыдні, большую частку тыдня гуляць вось у каапах. Вось, я думаю, гэта увогуле магчыма. Зноў жа гэта ўсё пытанне арганізацыйнае. Вось, я такога не рабіў, і, ну, паглядзім. Я б пакуль пакідаў для гледачоў, няхай гледачы вызначаюць, калі вы жадаеце яшчэ пабачыць нас гуляючых у Don't Starve Together разам з дзедам Максімам і магільшчыкам, то бок Nine Ravens Cemetery. Калі вы жадаеце пабачыць нас разам зноў, то і галасуйце актыўна, і гэта будзе абавязкова. Ну, тыпу, калі яно будзе перамагаць, то я буду абавязкова гэта арганізоўваць. З-за таго, што з дзедам Максімам і магільшчыкам у нас расклады плюс-мінус пераклікаюцца, я магу гэта нават арганізоўваць, і працую, ўсё мы ўжо праверылі, і ўсё у нас як падрыхтавана, мы можам рэальна рабіць гэта па пятніцах, то бок на наступны жа дзень, ну, то бок чацвер перамагае, і на пятніцу адразу гуляць, альбо нават у рулетку яе дадаваць. Так нават так камфортнее, таму што калі рулетка перамагае, то ў мяне ёсць яшчэ тыдзень падрыхтавацца альбо штосьці дамовіцца. Ну, альбо змяніць планы нейкія. А нейкіх стрыкаў магільшчыку, ну, усе стрыкі пазбіваем. Не, ну, выхад ёсць, карацей. Магільшчыку проста трэба глядзець стрым, пакуль гуляе ў гульню, але ў яго там праблема трошкі, ноутбук ледзь цяне. А што плануецца наступная вялікая гульнёй замест тэксту? На поўнае праходжанне яшчэ пакуль не ведаю, няма планаў пакуль. Пакуль ёсць 2-3 тыдні на рулетцы, так, будзем бавіцца рулеткай і глядзець гульні, на якія нагаласавалі вы, а потым у нас будзе серыя стрымоў па Divinity Original Sin 2, то бок таксама тыдзень-два я зараблю на гэта, і там паглядзім. Пакуль плана няма. Я, можа быць, пагляджу што-небудзь з бэклога, нейкі крупны тайтл, можа быць, нейкі экшн, што-небудзь такое. Хацелася б трошкі, каб варушылася, ну, штосьці. Можа быць, нават возьмем Silk Song, такое магчыма. Але я бы хацеў нешта больш кіношнае такое, ведаеце? Я паглядаю, падумаю наконт Вуконга, але можа быць нешта іншае. Я падумаю, гэта не зафіксавана, я абсалютна яшчэ пакуль сам над гэтым не думаўся. У паладзіна раскрыў суперкаманду. Ты закідваеш 10 000 дайсаў, і ў гульні вырастае колькасць дайсаў на рахунку. Гісторыю, якую хорар. Так, я жадаю штосьці, ведаеце, штосьці візуальна такое, ведаеце, прям хочацца хай-энда. Ведаеце, мы даволі шмат гулялі ў такія простенькія гульні, альбо стары, я жадаю зараз нейкай кіношна такой, ну, Death Stranding як бы не лічыцца, але я жадаю, ну, візуальна нешта, можа быць, вось Вуконкен такі, штосьці хай-энднае, можа быць, такое возьму. У мяне ёсць, мне хацелася прайсці другога чалавека-павука Marvel Spider-Man. Мне вельмі спадабаўся першы, я прям кайфаваў, калі гуляў, гэта прям ачмурэнныя палёты на павуціне. Я думаў, мне хочацца ў другі пагуляць, але я пакуль не сабраўся, я думаю, калі я збяруся толькі на стрымах, і ён выйшаў už даволі даўно, я думаю, было б весела. Ён таксама як бы разглядаецца як магчымы варыянт. Альбо хорары, так, хорары у мяне ёсць, каб вы разумелі, чат, мне падабаюцца хорары, але я настолькі іх не, але я баюся, я не адчуваю страха ў іх гуляць, вось мне рэальна было страшна ў Outlast гуляць, вось, мне прям страшна было, але, напрыклад, Resident Evil плюс-мінус у мяне такую, ну, комфортна, Silent Hill мне комфортна, так,
гуляць плюс-мінус, але я часта іх не запускаю потым, ну то бок я праходжу і потым закидываю яго, але мне настолькі падабаецца ідэя Resident Evil, што ў мяне набыта 7-я, 8-я частка, ремейк другога Resident Evil, по-моему нават ремейк 3-го Resident Evil, і ніводную з іх я не прайшоў. Некаторыя з іх я The Village я набыў, таму што мне вельмі спадабалася дэмка, але я набыў яго і так у яго не пагуляў. Томатурга, Томатург, напрыклад, таксама файны варыянт. Я на польскай яго магу зараз адолеваць значна прасцей. У мяне зараз яшчэ трэніроўка польскай 2 разы ў тыдзень, 2 заняткі па гадзіне, плюс домашняя праца домова, карацей. Сяджу па аўторках і пятніцах, я сяджу дапазна, пакуль не зраблю яе. Вось, і Томатург могла б быць невялічкая нагрузка наверх, але ў той жа момант я ждаю яшчэ, вось, напрыклад, на гэтым тыдні я ждаю паспрабаваць тэксты на экзамен пісаць, можа быць. Вось, кажуць, яшчэ амнезія нейкая страшней за Outlast. Амнезія, я гуляў першую, я машыну For Pigs гуляў, яны файныя, але яны не настолькі страшныя. Outlast гэта пужалка ўнутры пужалкі, скрымер ўнутры скрымера, мяне разбіваюць вось гэтыя скрымеры, проста бясконцы стрэс. Вось, амнезія нагнетае. Я люблю хорроры, якія нагнетаюць, а не ты, якія мне рэальна, мяне больш за ўсё выбіла ў Атласце, гэта калі ты ўжо ў паніцы, ты побяжыш там ад кагосьці, ратуешся, а табе робіць самыя скрымак, потым ты думаеш, што вось ты вось збег, і потым пад канец робіць яшчэ адзін скрымак, то бок там трохслойны скрымак. Гэта проста жесть, на мой погляд. Тыпу, абсалютна несправядліва для маёй псіхікі. Так, давайте-ка рабіць. У нас ёсць магчымасць пабудаваць вось такую рампу простую, якая па сутнасці павінна кінуць машынку туды, куды я жадаю. Ну, альбо не зусім. А што калі я прыбяру просто? Што, ён просто вертыкальна паляціць? Добра, можа быць і не. Паглядзім. Добра, давайте тады нам у любом выпадку пазбавіцца ад турэлек патрэбна будзе, давайте з турэлькамі разберамся. Ось, Томатург, карацей, так, гэта неблагая ідэя, таксама ён і ёсць. Зноў жа, я кажу, хочацца нейкага блокбастера, а вось, ну, як бы, Томатург трошкі не блокбастер. Вось, ніякай прэтэнзіі да яго, пра яго памятаем, добра памятаем, ўсё файна з ім, просто што. Не зусім тое, што хочацца, але трымаем на ўвазе. Да, улюбёнага NPC не дайшлі. Ну, я разумею. Зноў жа, Томатург такі, я ж буду шчаслівы яго пагуляць, просто што можа зараз, ну, тыпу, жаданні яны змяняюцца, я гуляю рознае вельмі, і мне рознае вельмі падабаецца, я рознай хрэнню страдаю. Вось, і таму яно бывае такое, што вось зараз мне чагосьці не хочацца. Нам, напрыклад, просто, ну, нагуляўся такое, і таму я пераключаюся на штосьці іншае, мы спрабуем штосьці іншае. Вось такое, я не вельмі рэгулярны ў гэтым сэнсе. Так, я не разумею, яны вылетаюць унізе, так? Ага, добра, і мне, каб яны паляцелі ўверх, мне патрэбна зрабіць ім канструкцыю. Давайте, тут масток будзе ў любым выпадку. Тут як бы што не рабіць, тут будзе масток. З-за таго, што гэта будзе масток, мы зробім яго на машыне, прыйдзецца па яму ехаць. Таму, як бы, мы зробім вось такое яшчэ. Далей. Чат, накидывайте ідэі, што будзем вялікае, накидывайте ідэі якіх вялікіх блокбастераў, якія вы жадалі бы паглядзець, і мы паглядзім, што перасякаецца. Вось Рэгана накидывае Resident Evil, той же Village, напрыклад. Але вы вольны накидываць... А як ён тады ўверх? Слухайце, я зараз разумею, як ён наверх тады паляціць. Рэнейкая. А што, як я павінен гэта рабіць? Яно павінна быць гэтым самым, тыпу рампай? Ладно, давайте проблемы по мере заявления. Так. Так.
Накидывайте свои ідэі, што вам падабалася, што вам хацелася пабачыць. Абавязкова пішыце, таму што як бы я просто абяру тое, што мне таксама цікава. І ну Resident Evil, конечно, файна, але я бы хацеў тыпу ведаць, што агулам як бы што і вам цікава таксама. Я кажу, у мяне ёсць, напрыклад, у такім лонглісце вісіць другі Spider-Man, Marvel Spider-Man, таму што першы быў кайфовы прям. Так, а я павінен што, як мне зрабіць так цябе планачку? Мы можам зрабіць вось так. І вось гэта будзе платформа, якая будзе закидывать наверх, так? Это павінна спрацаваць. Правильно я? Это падаецца не под 45. Ну ладно, давайте поглядзім, що. Не тое. Вось так. Так, вось яны роўна ляцяць, і вось мы іх можам наверх адправіць, правильно? А як яны могуць праляцець наверх, калі машына тут будзе ехаць? Типу, як я павінен гэта зрабіць? Можа быць, я павінен зрабіць гэта ўсё ў цэнтры, типу, каб яны ў цэнтральнай прям частцы праляцелі, таму што я тады рампу магу пабудаваць. Типу, ну, рампу, праз якую просто машынка праскоквае, і тады гэта праблема вырашана. Індыяну у геймпасе ёсць. Я кажу, я просто жадаю пачуць меркаванні толькі арыгана, калі ласка. Ну, типу, цудоўна, я просто не читаю. Ну, арыгана працягвай накидываць. Вось, гэта ўсіх датычыцца. Калі ласка, таксама удзельнічайце. Гэта мне цікава. Калі ласка, удзельнічайце. Вось, індыяну я не вельмі жадаю. Хронос вельмі добрая ідэя. Мне падабаецца. Мне Хронос візуальна, я люблю скокі ў часе, я люблю, мне падабаецца стылістыка Хроноса, і ён вельмі нагадвае мне Resident Evil. А вось у такім, нават не Resident Evil, а Dead Space, і у выніку Dead Space са скокамі ў часе, калі ласка 2, ну вось такое, маё. Вось. Угу. Я не разумею, глядзіце, самая праблема зараз, гэта добра, яны там уверх адпраўляюцца. Давайте, ладно, зараз перайдзем да праблемы машынкі. Трэба даставіць машынку сюды. За Хронос таксама на польскай. Ну, неблагі варыянт. Так, калі я зраблю вось такую... Я там уже рабіў, яно неяк крыва ў мяне паляцела, гэтая машына. Давайте паглядзім, як яна лётае. Ну давайте, карацей, робім масток наш, звычайны. Ось такі. Так, тык. Я магу яшчэ умацаваць яго зверху пры жаданні. Вось так, вось так я зраблю, каб ён не ехаў далей. Давай. Блин, ну ён не аркай атрымаўся. Ось зараз робім аркай яго. Вось так, і вось так ён будзе трымацца лепей. Блин. Давайте мелкая хрень, вось такая будзе. Metal Gear Solid які-небудзь. Ну, 5 я праходзіў, а шчыра 4 я не магу пагуляць, таму што, хаця, можа быць, зараз эмулятарамі якімі вырашаецца, але 3, по-мойму, я гуляў у першы, по-мойму, 3, блин, я не памятаю, аб чым 3. 3 гэта, по-мойму, якраз таки там, дзе быў гэты... Боже, забыўся, карацей, светлавалосы гэты хлопец, малады, карацей, зялёны яшчэ зусім, і вось, карацей, не памятаю дакладна. Карацей, я думаю, Metal Gear не, а Metal Gear хутчэй не, да і тым больш даўно выходзілі, ну, тыпу, яны старэлі ўжо. Я кажу, я пра блокбастер такі прям, ведаць, сучасны нейкі. Дельта ж ё, ну, я не ведаю, мне падаецца, гэта нейкая, блин. Да што ты ніяк не прызямляешься ты, а? Давайте тады вось так вось зараблю гэтую рампу. Трошки больш месца наадварот, каб прызямліцца было.
паглядзім. Ну гэта рэмастер, так, але зноў жа ён такі, мне падаецца, гэта просто перавыкарыстанне таго, што Кадзіма нарабіў. Ну тыпу ён застанецца ўсё роўна застанецца старой гульнёй, ведаеце. Типу, ён не настолькі, мне падаецца, з таго, што я бачыў, ён не настолькі рэмастер, каб быць прынцыпова адрознівацца ад арыгінала. Ведаеце, ёсць рэмастары, якія прям прынцыпова змяняюць гульню, Resident Evil, напрыклад. А ёсць рэмастары, якія проста паляпшаюць трохі. Гэта Shadow of the Colossus, напрыклад. Яны паляпшаюць геймплей таго, які ён быў, паляпшаюць графіку, так, гэта ремейк, ну, па сутнасці, ну, ремастер, так, але не ремейк у сэнсе таго, што яна не змяняе, прям адаптуе гэтую гульню. Што я дакладна бы пагуляў бы, гэта кадзімаўскі... О, ведаеце, што яшчэ? Прагмата. Але прагмата ж яшчэ не выйшла, альбо выйшла ўжо. Дайце-ка хутка гляну. Я бы дакладна прагмату бы яшчэ паглядзеў. Это наконт кадзімаўшчыны, толькі яна без кадзімы. Так, яна выходзіць праз месяц, і шыра праз месяц мы толькі прыкладна да гэта дабяромся. Там пужаючая дзяўчынка, ну на Android, у прынцыпе, справядліва. Тыпу, чаму бы не? Я лепш агляну на стрыме, ну такое. Ну, няхай выйдзе, няхай будуць рэв'ю, я яшчэ пагляджу. Мне падабаецца візуальна, і сеттинг мне падабаецца. Я бы паглядзеў. Ось, зноў жа, я скажу, я гуляю па-іншаму. Ну, як бы усе гуляюць па-іншаму, і камусьці што спадабаецца, камусьці можа не спадабацца. Я не бачу нічога па прагмаце, я таму вам нічога не могу сказаць. Просто бываюць выпадкі, калі я гуляў у Death Stranding першы, я чуў толькі негатыўныя водгукі. Людзям не спадабаўся першы Death Stranding, я лічыў, што я адзін такі шалёны, якому спадабалася. Ну, як бы, вось такое. Вось. А гэта Crimson Desert, гэта самы Crimson Desert, мне не падабаецца іх рэкламная кампанія. Прям яна мяне напружвае. Не. Я дам гэтай гульне яшчэ як мінімум Crimson Desert я дам год яшчэ типу ёй, таму што мне спачатку зацікавіла, але Crimson Desert гэта дакладна тое, што я не жадаю набываць па поўнаму кошту, і гэта мне падаецца гульня, ну як бы ўсё па кавалках нармальна, але іх агрэсіўная маркетынгавая кампанія, якая мяне просто задзяўбала за апошні месяц і лезе з усіх просто дзірак для мяне. Я разумею, што гэта я, так, але яна літаральна столькі грошай на маркетынг не бессэнсоўна аддаваць, калі гэта добрая гульня. Вось. Я скажу, гэта у мяне люта. Я не гляджу гэты відосы, я ўжо блакую, тыпу. Вось, я ўжо блакую, пачынаю блакаваць аккаунты, ну, не, там, у тьютары, напрыклад, што-небудзь такое. Я блакую відосы, указваю, што мне не цікава. Гэта рэклама, яна проста паўсюль для мяне. Калі вы думаеце, што Raid Shadow Legends задзёўбуе, вось гэта задзёўбуе прям. Хаця, ну, і па першых роліках я такі, а дзе гульня там? Ну, тыпу, я бачу візуальна, тыпу, што адбываецца, але зараз там, тыпу, мільён механік апісваюць, усе ухваляюць, а я такі, ёсць Зельда, ну, тыпу, і мне Зельда не пройдзена яшчэ. Breath of the Wild, дарэчы, наконт таго, што можна было бы пагуляць, толькі жаданне ёсць зараз блокбастера такога. Графоністага блокбастера, ведаеце. Хочацца. Налепілі ўсё на свеце, а не гісторыя, а не персонажу. Я не супраць, калі налупілі ўсяго, туды накідалі. Просто ёсць збалансаваная штука, тыпу тая ж Зельда, у якой і хоць і механікі важней за гісторыю, але ёсць як бы гісторыя і персонажы не цікавыя ўсё гэтае. У мяне ёсць Switch? Так, у мяне ёсць Switch. Але на ім літаральна 2 гульні, 3 гульні. Mario Kart, Undertale і Зельда, якую я пакрысе праходжу. Зусім пакрысе апошнім часам, таму што апошнім часам я пуцькую раблю. Так. Ён у нас добра не прызямляецца, так? Давайте зробім наступнае. Мы зробім гэты мост, мы пераробім. Мы поўнасцю пераробім яго, гэта лухта. То бок ідэя добрая. Я зараз зраблю вось такі уголок тут. Так. Вось такі. Няхай ён будзе нашай падпоркай, нашай асновай. І я зараблю на аснове яго
Вось такая хрень будзе. Упор. І я зраблю рампу, якая пойдзе назад. Типу, вось так. Вось так. Не, вось так трошки, каб нахілялася. Вось так. І на базе гэтага мы зробім масток вось такі. Вось такую хрень мы зробім. Давайте паглядзім, як она будзе трымацца. Перагружана на вось гэтым месцы. Я падаецца, сломаецца ад падзення. Трохі не хапіла. Давайте размяркуем трошки энергіі. Вось так зробім. О, там памылка. Вось гэтая штука выязджае. Я разумею, чаму там энергіі так шмат. Ось так, размеркавалася добра. Там уголок просто выязджаў за мост. Ну, за край. Это можно и удлинить. А что за кнопки з левого боку? Я так разумею, ты будуешь балками, а можешь попробовать тросами зачепить мост за балку над порталом? За балку над порталом. Мы доехали. Вось тут мы можем зачапіць, але моя праблема не такая структурная, мне выключна патрэбна было платформу зрабіць. Як бы вось гэты уголок, ён значна мацней, чым уся гэтая канструкцыя. То бок, як бы я тут тросамі не чапляў, вось гэты уголок ён прям трымае, будзе моцна трымаць лепей, чым што-небудзь. Ну і тым больш мы ўжо вырашылі праблему. Рухаем сюды, спрабуем, глядзім, як оно лётае, таму што вось гэта пакуль для мяне загадка. Яно вылетае ўверх, так. Ну вось па сутнасці праблема упіраецца вось тут. Масток не можа просто існаваць нармальна. Таму што мне патрэбны перапынкі. Можа быць, мне мікра дзюрачкі зрабіць. Давайте спрабуем мікрадзюркі. Вось так. Потым вось так. І я зраблю нейкую вось такую лухту. Вось так. Она хотя бы трымаецца. О, блин, як она дрэнна трымаецца. Так, тут зачапляецца. Я просто ждаю літаральна просто там маленькі зазор такі зрабіць. Праз які ён па сутнасці праедзе машына і можа проскачыць наш. Во, вось так. А машина проедем? Машина хутчэй за ўсё не проедем. Калі што, я падыму просто рампу вышэй і будзе нормально. Добра, гэта было ўжо неблага. Так, на блокбастера не пацягне, але на невялікі цыкл стрымоў можа прыдацца крызоль. Не чуў. Так. Нешта такое бачыў. Угу. Падаецца, бачыў даўно. Яна мне нават у віш-лісце ёсць. Цікава. Што у нас ёсць у геймпасе, можа, апошняе? Зноў жа, гэта праблема, тыпу, я зараз гляджу, па сутнасці гэта будзе праз месяц, і праз месяц што-небудзь яшчэ выйдзе. Там ужо праз месяц шмат чаго зменіцца. Таму я, можа быць, і не варта зараз замарочвацца. Іспанскі шутер. Ну, яна ў мяне ёсць. Я думаю, што так. Ну, карацей, просто ножа яшчэ. Я думаю, што на тым, што сітуацыя можа змяніцца вельмі моцна. Тыпу, што-небудзь гэткае выйдзе. Той же Crimson Desert, мне падаецца, пра яго забудуць праз месяц. Я таму жадаю Crimson Desert даць час. Я разумею, што тыпу так стрімеры не працуюць. Звычайна стрімер гэта хайп, гэта тое, што людзі абмяркоўваюць, і на гэтым як бы ўсё і будуецца. Просто што я як бы не самы туповы стрімер у гэтым сэнсе. Так, ідзе па вось гэтай лініі. Добра. Я не самы тыповы стрімер, таму што я ў той жа момант гэта тыпу не. Ну як бы няма сэнсу мне гнацца за хайпам, на мой погляд, абсалютна. Ну-ка. Так, добра. Ось гэта зменім.
Таму што я думаю, што калі б я быў займаўся рэальна аглядамі, якія я жадаў бы рабіць, канешне, проста што гэта немагчыма па часу, абсалютна нерэальная задача. Калі б я рабіў рэальна агляды на гульні, то я бы абавязкова зрабіў агляд на тыпу, ну, падумаў бы на тым, каб зрабіць агляд на Crimson Desert. Таму што это, скажем так, як мінімум увагі вартая. Ну, у сэнсе, як бы абмеркавання вартае. У гэтым сэнсе. Пачакайце-ка, яны едуць вось так. Не, мне гэта канструкцыя не падыдзе. Вось так, вось так, вось так зраблю. Тыц, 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 тыц. І далей. Мне патрэбна, па сутнасці, мне патрэбны невялічкія платформы, так-то глобальна. Мне дастаткова будзе вось такой, просто под 45 градусаў. Яна атрымалася роўна под 45 і не зламалася вось усё. Ну, тыпу, просто была устойлівая. Так, паўтараем зараз з гэтага боку падобную штуку. Адбівае ці не адбівае, куды патрэбна? Гэта трошки в іншым месцы. Вось так зробім і вось так зробім. Трошки вышэй. Вось так. Там не прынцыпова наколькі моцна вышэй. Вось. Так, у нас беларускі хайп. Тунік, так, ну, напрыклад. Тунік кайфовая гульня, калі вы не гулялі, вельмі раю вам пагуляць у Тунік. Вось. Просто агляды так, агляды гэта шмат працы. І гэта прям шмат працы, у якой было бы больш вольнага часу. Раней было больш вольнага часу, але не дапамагала тое, што я неяк не мог сябе пераадолець. Мне было складана записывать. Мне просто было на стрымах размаўляць і было складана на запіс. Зараз уже калі ёсць агучка, калі ёсць вось зараз камандамі працуем, я думаю, што мне гэта лёгка дасца, просто што ўжо часу няма. То бок тады не атрымлівалася, зараз можа атрымацца лёгка, але і часу яно патрабуе шмат. Таму такіх відосікаў няма, таму у нас асноўны канал, каб вы разумелі, асноўны канал Ютуба, на якім там нарэзачкі зараз ляжаць, вось ён быў планаваўся як асноўная ўвогуле актыўнасць, а Twitch гэта так. Тыпу, падтрымаць сувязь са мной, пакуль я раблю відосікі. Вось такая была ідэя, але ў выніку стрымы проста запускаць прасцей, чым відосікі рабіць. То відосік можа чакаць яго даволі доўга, а вось стрым ціск і паехалі ўжо. І вось у выніку мы тут. Зусім не ў тым месца, якое я планаваў вось для сябе ўвогуле ў пачатку. Ой-ой-ой-ой, што там будзе зараз? Ай-яй-яй-яй. Якая там жесть адбываецца? Мне падаецца, яны трошки захраслі тут. Штосьці мне падказвае. Добра, з аўтакалоннай асноўная, з чым яны сустрэліся праблема, гэта вось гэтая штука. Давайте яшчэ раз уважліва паглядзім. Вось з-за таго, што яно якраз такі, гэта штука мне больш зараз перашкаджае. Давайте у два этапы зробім. Паглядзім, мне проста патрэбна іх перанакіраваць далей. Масток можа не вытрымаць. Масток вытрымаў, вы глядзіце. Усё цудоўна, усе праехалі. Кайфы, ну, якія разумненькія. І гэта канец другога акта, так? Віншуем, як былы стажёр галоўнага прыбіральшчыка, вы маеце права на ежу і штучнае сонечнае святло. А тут надпіса ўвогуле няма. На жаль. Ту-дру-ту. Тортик, пакуль толькі на камп'ютары. Пакуль тортика мы не пабачым. Мне падаецца, недастаткова працуем.
Калі глядзець, то ўзроўняў яшчэ шмат, то бок мы прайшлі 10 трэць гульні толькі. А з-за таго, што такія пазлы яны звычайна ускладняюцца і ускладняюцца, то чым бліжэй да канца, тым складаней нам будзе. Ось. Ту-дру-ту. Так, глядзім. Выязджаем тут. Блакітненькія тут, жоўценькі тут. Добра. Ну, то бок, па сутнасці, нам патрэбна пабудаваць канструкцыю з некалькіпавярховых мастоў. Дарэчы, масты, якія вы бачылі больш за ўсё, зараз я буду будаваць больш папулярныя такія, так? Бачыце арачка, так? І, па сутнасці, гэта проста перагорнутая арка, я магу палатно зараз рабіць зверху. Паўсюль аркі, карацей, чат, паўсюль аркі. Трымаешься? Так сабе. Вось гэтае месца не збалансаванае, яго вось так лепей зрабіць, каб арка была больш аркай. Можа быць больш дэталек мелкіх. Зноў жа, яго яшчэ можна ўмацаваць, яго прыйдзецца ўмацоўваць, дарэчы, зверху, таму што нам прыйдзецца будаваць верхні. Так, паверх. Ну і, дарэчы, самае такое відавочнае, каб ён быў менш такім ставячымся, вось такая штука. Блін, ён вага яго напружвае. Мне патрэбна вось гэты паверх быў для таго, каб зверху якраз такі падцягнуць. А я магу, дарэчы, веравочкамі зараз проста ўмацаваць яго. Ось. Трошки яшчэ зверху нацяжэннем будзем утрымліваць. Зверху у нас нам патрэбны... у нас атрымліваецца один мост. Блин. Нам патрэбна вось тут мост, які паедзе, то бок яно будзе выязджаць. Давайте паглядзім, як ён паедзе. Выехалі. І ён выязджае, развярнуўся ў іншы бок, так? Паўсюль гэтыя аркі ўсе іх стрымяць. Я, дарэчы, так і не гуляў у Ark Raiders, а ён грошай яшчэ каштуе, па-мойму, таму і не гуляў. Я зразумеў, так, гэта проста экстракшн-шутер, проста я не разумею, тыпу, што ён такога прынцыповага дадаў да жанра, што людзі бегуць яго гуляць. Тыпу, ну, ён прям удалы, падаецца. Я, можа, прапускаю прям крутую штуку. Круты мультиплеерны. Я проста апошнім часам рэальна мала мультиплеер гуляю, ну, акрамя Вова. Але гэта, можна сказаць, не лічыцца. Я так сябрамі баўлюся у каап, у Вове, у рэйдах. Так, давайте... Блин, як цябе замацаваць-то? Давайте пабудуем зараз верхні мост. Я придумаў, карацей. Мы пабудуем верхні мост наадварот. Нечаканым бокам зробім. Вось так, вось так, вось так, вось так. І вось тут мы зробім тое ж самае, што рабіў там. Мы зробім уголок. Вось такі. Гэты уголок будзе прям моцнай хрэнью. Так, спадзяюся, он там не будзе ускокваць. І зараз на аснове гэтага уголка астатняя структура ўся. Хаця, з іншага боку, можна было б проста верху забудаваць, і ўсё нармальна было б. Так, вось так. Это нормально трымаецца, там будзе даволі добра трымацца. Адзінае, што мне не падабаецца, як ён едзе, не перанакіроўвае энергію ў вугал. Вось, ён павінен вось гэта быць. Цудоўна. Гэта можа быць аркай таксама лепей зрабіць. Вось так, трошечки. Вось так. Каб ён вось так шоў. Утрымліваецца. Застаецца толькі пабудаваць мост, які правязе зверху. Гэта самае складанае зараз у гэтай задачы будзе. Таму што ён, па-першае, доўгі, каб здаць, які будзе. Па-другое, ён будзе, па сутнасці, зверху стаяць над астатнімі мастамі. То бок вось так будзе. Нам патрэбна арка будзе. Таксама.
Так. Мы паспрабуем зараз самую шалёную, самую простую канструкцыю зрабіць і просто праверыць, ці трымаецца ли яна. Так, а тут жа зверху можна яшчэ дадаць сабе, давайте вось так зробім. Гэта будзе падвясная як бы штука. Я думаю, увогуле тут можна вяроўкамі ўсё подцягнуць. Раз, два, раз, два, і вось тут у нас раз, два. Ну што, ты увогуле трымацца будзеш пад сваёй вагай? Бо гэта канструкцыя сур'ёзная. Глядзіце, пад сваёй вагай трымаецца, і з-за таго, што ў нас ёсць ва ўсёй гэтай канструкцыі ёсць 3 аркі, так? Таму гэтая канструкцыя, у прынцыпе, просто здольная існаваць, таму што яна праблемная. Вось гэтая штука ў цэнтры, вось гэты другі паверх. Ён унізе адна арка, вось гэта, размяркоўвае сілу. Тут другая арка. Тут третья арка і нават чацвёртая арка, якая ўся размяркоўвае ў бакі. Як вы бачыце, чырванее вось гэта. Вось гэта чырванее, як не дзіўна, так? То бок, уся гэта вялікая вага, яна размеркавана па вялікай канструкцыі. Ён як па маслу едзе. Цудоўна. Ну, амаль. Так, давайте вось гэты момант трошки. Оп, вось так яму зробім. Прыгажосць якая? А зараз пойдзе 10. Калонна паехала. Вось зараз гэта будзе сапраўднае выпрабаванне. Ну, прыгажосць. Так. Далей. Ажно 8 будзе калонна ў нас. Добра. Тут штосьці актывізуецца, не актывізуецца. Добра. Калі не выязджаюць, то яны просто падаюць уніз у кіслату. Цудоўна. Ой, чат. Кіслата, конечно, весела, я на гадзіннік не глядзеў. Я прям заліп, коцька прачнулася, но я там з заплюшчанымі вачыма, насамрэч. Я не заўважыў час, мы прям засядзеліся з вами. Карацей, заўтра мы гуляем. У нас перамагла Якудза Like a Dragon. Заўтра гуляем у Якудзу. Па сутнасці, пачатак Якудзы мы па сутнасці будзем сядзець і 3 гадзіны катсцэнкі глядзець. Збольшага. І асноўны геймплей пойдзе пазней, шалёны убіты абсалютна дурны геймплей. Я нават не ведаю, ці варта скіпаць катсцэн, таму што без катсцэны гэта не адбітасць гульні не чытаецца тады. Вы не разумееце, наколькі перапады у настрою гульні бываюць. Вось. Але мы займемся гэтым заўтра, і заўтра жа мы будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у сераду, і будзем працягваць так далей. На гэтым я вас буду пакідаць, перадам вас каму-небудзь, хто зараз стрыміць, і мне трэба бегчы працаваць, тому што гэта так не ок. Я бачу Люсівель, паляцелі да яго, і мы пабачымся з вамі заўтра на Якудзе. Ляцім. Дзе там Люсівель? Ляцім. Паляцелі ўжо. Все сурово.